Добрый вечер. Зараз будем далей прабівацца скрозь стартер. У нас прыкладна такі план на сёння. У нас ужо вельмі глыбокаму гуне. Мы амаль у канцоўкі. Мы дакладна яшчэ ведаем пра тое, што гэта будзе канцоўка. І мы даволі закраслі ў адным дню, у адной ночы, калі дакладна. Вітаю, Рэгана. Мы закраслі ў адным дню, і калі дакладна гэта ноч. І нам трэба прабрацца праз вельмі шмат паверхаў. Калі мы ўжо памром, ну, прыкладна праз месяц, калі так ужо верыць сюжэту. Так, зноў, падрыхтаваць каманду. Паглядзець, які паверх. Мы дабраліся до 239-го. Коні не сунемся туды. Падрыхтуем каманду. Міцуру добра сябе адчувае. Айес таксама, у яе поўная мана. Гэта добра. Карамару нізка мана. Давайте Карамару заменім на кагосьці яшчэ. Возьмем у каманду, можа. Мы можам замяніць яго на Джунпея. І мне падаецца, будзе даволі неблага. Адзінае лячэнне няма. У нас амаль не хапае яго. Ну, для прабівання тартару, мне падаецца, без праблем. Толькі калі зараз чарга босаў будзем толькі тады мець праблему. Вітаю, Рыёна. Без праблемаў, без праблемаў. Калі што, Рыёна, мне падаецца, гэта ты закідывал на The Forest, і я не вытрымаў і пачаў яго гуляць ужо без нават пятнічнага стрыма. Спадзяюся, апошні стрым, бо я наперсоніўся. Я трошкі... Ну, я не думаю, што сёння будзе апошні стрым. Вось, я разлічваю на даволі вялікую канцоўку. Вось. Якая займе сама па сабе канцоўка, хутчэй за ўсё будзе на гадзіну. А так не про... Ну, тут развязаць яшчэ сюжэтнай лініі трэба. Вось. А нам яшчэ і тартар прабіць. Мне падаецца, я ўжо этот паверх пачысціў, і мне патрэбна проста перайсці на наступную. Я зараз час марную толькі. Не паспявала глядзець? Без праблем. Я цябе папярэдзіў, калі табе цікава паглядзець у запіс. Так, яна можа... У яе ёсць лячэнне сваё. Давайте ёй палечым. Паход не рабіць. Я не ведаю, як іх рабіць, но неяк невідавочна. Крафт, я скажу, пакуль не падабаецца. Трошкі незручна. Ой, я говорю, я бачыў крафт з другой часткі, але я ўжо не памятаю, што мне дакладна ўразіла там. Просто спадабалася... Памятаю, што спадабалася. І ўсё, на гэтым мои думкі скончыліся. Так, тут ёсць... Добра, новая персона нейкая. Яшчэ... На сравнению ўсіх персон апранутых, не, нам гэта не толькі патрэбна, вы не хоча. Так, что у нас? Так, мы весь поверх уже доследовали. Тому можно разбивать это и отправиться далей. Крафт трохи краху недовольны. Вось так, ёсць такая... Я не скажу, што гэта вялікая праблема в гульні, але калі ў цябе большасць геймплею гэта крафт, і ён не вельмі зручны, відавочны, то гэта трохі дзіўна.
У другой частцы выглядае вельмі файна. Я не ведаю, я просто паглядзеў, там мне спадабалася нейкая рэч по тыпу ты ставіш рэчы, потом узаемадзейнічаеш з імі. Вось тое, што я на папярэдні для сябе стрыме адчыніў, што ў розных прадметаў, скажем так, не прадметаў, а будынкаў ёсць розныя рэжымы, у якіх можна іх будаваць. Зусім здзіўлена. Крафт костак, гэта ўвогуле гульня адбітая. Нахрен. Для тых, хто не ведае, то ёсць такая гульня The Forest, у якой ты спрабуеш выжываць супраць нейкіх плямён канібалаў дзесьці, магчыма, дзесьці ў лесе. Магчыма, гэта востраў, магчыма, паўвостраў, але мы дакладна каля мора. Так. Пакуль не будзем мне выкарыстоўваць тэорыхіі, бо навошта, правильно? А ў персоне у нас план такі. Мы прабіваемся далей. У нас мы дзесь ужо частку гэтага паверха, у сэнсе не паверха, а гэтага рэгіёна мы ўжо прайшлі. Нягледзячы на тое, што у нас быў момант, калі нас проста, збіла, скажем так, гульня, нам прыйшлося прабівацца па новай 10 гадзін, амаль 2 гадзіны страцілі. Вось. Ідэя такая, што прыкладна па маім разлікам, гэты рэгіён скончваецца на 260-м паверсе, 270-м прыкладна. Можа вышэй, можа ніжэй. Так, поўнасцю вяртае здароўе і ману. Гэта не толькі патрэбна, пратрымаем. Імператрыца Габрыэль. Добра, бярем. І паспрабуем туды дабрацца. Гэта можа заняць непэўны час. Калі у нас будуць скончвацца каманда і рэсурсы, альбо будуць вельмі складаныя босы, то можа мы літаральна адпачнём адзін дзень і зноў пайдзем у тартар. Я паспрабую як мага хутчэй прабіцца скрозь усе магчымыя месцы тартару, а потом уже просто прыматваць апошні месяц, каб не было неабходнасці гэта рабіць на працягу месяца. Слабасць. І яшчэ раз я прабягуся, нагадваю, на гэтым тыдню, і сёння апошні стрым на гэтым тыдню, на далей, што яны ўсе рэзісты маюць? Можна перадаць атаку? На гэтым тыдню гэта будзе апошні мой стрым, на наступным, тады сустрэнемся на наступным, у аўторак. Можа нават у панядзелак, калі я не магу гэта гарантаваць, таму лепей, як цудоўна. Я дакладна гэтага не магу гарантаваць, таму спадзяюся, што будзе, але там паглядзім. Локі. У нас уже ёсць, давайте яму досвед возьмем. Вось эту картку. Ну, не помню, давайте возьмем. Мне падаецца, мне вельмі патрэбны быў гэты 74 ўзровень для галоўнага героя. О, не забывайся, майстар заклёнаў. Я памятаю, гэта было. Дакладна. Это адзін з тых скілоў, якія мы страцілі з-за таго, што прайгралі літаральна звычайнаму мобу, які тут сустракаецца. Звычайнаму ценю. Так, гэта выхад. Блин, знову рипер. Толькі не говорите, што вось гэта мяне і забіў, так? Я спадзяюся, не. Мы не ведаем, можа, да ветра слабы. Давайте пошукаем, ці ёсць у мяне. Ёсць. Ці варта чакаць Якудзу на стрыме? Серыі Якудза у мяне складаная, не складаная, а хутчэй смешная гісторыя. Як бы так гэта... Карацей, я не до конца прайшоў Якудза Like a Dragon, які вось умоўна апошні, для якога дылася не так давно выйшла. Я поўнасцю не прайшоў, але мне вельмі спадабалася. Зноў жа, гэта JRPG, Якудза Like a Dragon, гэта JRPG, а я трохі мне хапае зараз персоны, таму я бы перапынак зрабіў JRPG. Вось.
Ёсць іншыя якудза, якія не з'яўляюцца JRPG-шкамі. І вось іх было бы цікава прайсці больш за тое, што яны мне настолькі спадабалася Like a Dragon, што я набыў усю серыю якудза. Можа ўсю, можа не. Дзесьці на распродажы, можа ў пару гадоў таму. Але так і не дабраўся. Можа нават не пару, можа раней. Адзінае, што я гаварю, яна так і засталася ў мяне. Проста ляжаць у бібліятэцы і ніяк не выкарыстана. Дзякуй вялікі, раён Disco Elysium 2500. Добре, ми яшчэ одну теорію. Увага. Ми не ведаємо будь слабость, а їх і не існує. Шукаємо. В принципе, нема сенсу, можно просто строить то, что есть. Вось за гэтай атакі, за канфуза гэтага, яна ў папярэдні раз нас і забіла. Вось канкрэтна гэты вораг, гэты тып ворага нас і перамог за таго, што ён пракантраляваў шмат персанажаў, якія адзін аднаго пачалі біць і ў першую чаргу забілі галоўнага героя, што адразу гейм-овер. Ready to get back to exploring? Без праблем, набірай. Disco Elysium, мне падаецца, у яго быў нейкі Чакайце-ка, я не памятаю. Я калі гуляў... Рипер. Чисти тут. Есть рипер по нашу душу ходить. Зараз по поверху. О, рипер наближается по поверху. Давайте сходим отсюда. Рипер гэта асабісты вораг, калі ты доўга затрымліваешся на паверсе, ён на цябе пачынае паляваць. І вось я не ведаю дакладна, у пятай персоне ён разнасіў мяне нават калі я на найлепшым сваім стане быў. Тут я не ўпэўнены, мне падаецца, он мяне таксама заб'е. Он даволі складаны вораг. The 241st floor. Ось, Disco Elysium, я не памятаю, там нейкі пераклад быў. Ну, якія там версіі перакладу. Бо калі я ўпершыню гуляў, была магчымасць толькі на ангельскую гуляць. Пасля гэтага яны даволі пашырылі. Когда што каманда развалілася, якая распрацоўкай займалася. Яны ўвогуле, калі вы не ведаеце гісторыю распрацоўкі Disco Elysium, яны не разлічвалі, што хоць штосьці зробяць. І там даволі сумная гісторыя з імі. Яны літаральна апошнія грошы на гэтай гульні пакінулі. Апошнюю ў сэнсе, што там кватэры прадавалі, вось гэтую ўсё. Ёсць расійская. Ці ёсць украінская? Просто аптымальна, ведаеце, якая праблема. Я так-то глобальна, я не супраць на... О, блин, чакайце-ка зараз. Мяне прабіваюць. Я так-то не вельмі супраць стрыміць на расійскай, але гэта мяне збівае. У мяне і так хапае, на мой погляд, русізмаў. І калі ёсць магчымасць, я бы не стрыміў. Нема жадання. Вось. А на ангельскай чытаць там тэкста занадта шмат. Там занадта, то бок, ну, гэта па памерах прыкладна RuneScape Torment. Нават больш. Пачакайце-ка, не, больш. Есть у меня огонь на усих? Нет? Давайте. Локи, где ты там? А, Локи только в одну цель. Не подойдет. Зато ён мана не выкарыстоўвае амаль. У Локи вельмі крутая персона.
Я маю, каб хтосьці забіў пераклад на беларускую, але там вельмі шмат тэкстаў. Ну, зноў жа, з дапамогай шыі і аўтаматычных перакладаў нешта можна зрабіць. На жаль, яна вельмі, скажем так, як гэта, мастацкая гульня. Па гэтаму, ну, тут як бы якасць, не якасць, нават калі ён не якасны, гэта ўсё роўна будзе добра. Праблема, што калі тэрміналогія страціцца, бо там не Рівашоль, назва краіны, там альтэрнатыўная гісторыя, нават і блізка не падобная на нашу. Свой сусвет з 4 акіянамі, там, сваімі праблемамі. Ну, карацей, складана гэта накласці на проста звычайны перакладчык, таму што ён не будзе разумець тэрміналогію. Рэперы, тыя хлопцы, што збівалі людзей з будучыні, і ў нейкі момант у тым ліку і сябе. Не, рэперы гэта такія, як яны, гурты, якія спяваюць песні пад рытм. Ну то пераклад прыйдзецца шмат рэдагаваць, я згодны. Увогуле праблема з аўтаматычным, ну, як бы, пытанне толькі таго, наколькі шмат прыйдзецца рэдагаваць, а мне падаецца, дыскалізіум увогуле вельмі слабая будзе да гэтага. Ну, шмат чаго прыйдзецца аўтаматычна. Ну, шмат рэдактуры будзе. Вельмі. Вітаю, Шаграэль. Надеюсь, у тебя ўсё добра. Так. Мы, што дзіўна, мы былі ўжо ў гэтых размовах. Мы былі, забівалі гэтага боса, але, на жаль, нас забіў радавы вораг на паверсе. І ўсё. Прыйшлося вяртацца назад. Зараз будзем усімі парталамі карыстацца адразу, як толькі іх сустрэнем. Як надвор'е, надвор'е гэта ўвогуле асабістая гісторыя. Выходныя былі нешта 31-34. Я ўжо тут проста плавіўся зусім. Звар'яцець было вельмі лёгка. А ў панядзелак трошкі, ну, упала тэмпература, сёння ўжо нармальна, яе можна атрымаць. Я нарэшце, з-за таго, што вельмі... і ў мяне яшчэ кандыцыянера няма. А мяне гэтая духата ўжо дабівала, я амаль сабражаць ужо не мог. Так, а у мяне ёсць? Давайте пошукаем. Так, Тартуру, давай, зрабі, калі ласка, спрабуем знайсці яго. Добра. Мы зараз знойдзем гэты вялікі цень. Одразу можна пачынаць тэургію. Ёсць. Слабасці мы не ведаем. Украінская няма, але ёсць польская. Яшчэ там ёсць інтэграцыя з твічом. Было б цікава даць гледачам магчымасць уплываць на выбары. Это добра, я таксама тыдзень пакутуваў ад спёкі, а сёння так файна прахалодна кайфуе. Нарэшце, дзякуй вялікі надвор'ю, што ўсё па крыху выправілася, бо это капзда. Вітаю, Цмок. Так, персона даволі працяглая гульня. Так, гэта будзе толькі паляпшэнне. Ну, давайте выйдем. Неблага. Трымалі ўсяго.
Ці ўсё мы глядзелі на паверсе? Так, яно аўтаматычна. Там толькі на паверсе застаўся тэлепорт, якім варта было бы скарыстацца, але па дарозе ёсць яшчэ моцны цень, які можа тэарэтычна нас і забіць. Вось будзе абідна трошачкі. Давайте пробяжимся. Я просто побегу. До телепорту. Так, вертаемся назад. Захаваемся. Наконт польскай, так, я думаю, што будзе складана, бо польску мне таксама прыйдзецца перакладаць, і з перакладам будзе складаненька. А ось, таму што моя польская гэта, ну, яна такая сабе. Як гавораць, гэта мой узровень D3. Дзень добры, дзенькуе і давідзення. Вось гэта. Так, можна, в прынцыпе, прапусціць і адразу на наступны паверх ісці. Ужо са статусам. Гэтых мы яшчэ не сустракалі, добра, я не ведаю. А на гэтага мы і слабасці не знайшлі, але мне падаецца, мы его так вельмі лёгенька забівалі. Давайте ветер на гэта. Лётаючы. Добра, яна лечыцца ад гэтага. Добра, і можа тэургія адразу. Альбо... Слабасці ўсё яшчэ невядома. Ветер можа. Ёсць меркаванне, што гэта будзе яго слабасцю. Не, не тое. Лечыць яго. Цудоўна. Остался один ворог. Сподіваюся, у польському перекладі одну з персон кличуть Бжижтукевич. Ось цікаво було би. Але, на жаль, то тільки такі самое знакомитое з заходнього ринку, скажем так. Некие істоти. Ну, в сенсі заходнього ринку для японців. Для японців, в принципі, все заходнє. Так-то. Так, узровень усіх персон? Не. У нас уже есть Гаруда. Давайте возьмем Гаруду и еще досвіду. Гаруда отримає просто досвіду. Отправлять его наперед. Не, давайте не будем. Мы и так можем ответить еще самостоятельно. Ось, а на кон JRPG, я думаю, припиниться з JRPG-шками, це буде, ну, часово, я не ведаю, коли може вийти. Тут є така, чого я боюсь більш за все, того, що може відбутися така реч. Мы скончиваем эту персону, а они объявляют, что выходит персона 4 ремейк. Такое вельми вероятно, вельми вероятно. Ось. Я сподіваюся, что не будет такого, что они объявляют, что она будет по типу, ну, праз месяц. Это будет вельми нечакано. Так, чем будет так? Давайте, может, это жука? Або башни гэтыя. Вежи. Давайте попробуем просто лед, но нам всех воровали там поглядим уже. Для японцев весь статный свет загнивает. Так. Складано быть японцами. Жук, ты вогуле...
что-нибудь тебе пробивае? Did I scan on this enemy? Так, это не працуе, можа пускануем? I see. А ніякіх слабасцяў, ну, чакана, в прынцыпе. А гэтыя вежы, давайте іх пускануем, мне ўжо не шкада, я... Ветер, добра, цудоўна. Раз. Яшчэ адзін ветер, два. І на гэты ход мы перададзім атаку Джунпэю, You can count on me. бо ён у нас фізічны майстар. І... Ось так зробимо. That was a heavy hit, Junpei-kun. Ау. Heavy damage. А, давайте тады тэургію яшчэ. Stay where you are. Ёсць. One enemy defeated. Good going, Kirito-senpai. Чаго яны толькі ў Кітаі не ўзялі? Яны ўзялі ідзею паднябесную ў Кітаі. Я даведаўся толькі нядаўна. Ну, по-мойму, я гэта чуў і ведаў ужо раней, але не так даўно я даведаўся, што японская пісьменнасць, гэта кітайская... Я ведаў, што яны падобныя, альбо блізкія адзін да адной. Але я не ведаў, што яны літаральна японцы забралі проста пісьменнасць Кітая. То бок іх базовыя канджі, яны якраз такі, гэта кітайскія іерогліфы. Яны ўзялі адзін у адзін, атрымліваецца, і навучыліся пісьменнасці ад кітайцаў. Вось. Такая штука. Потым яны ўжо зрабілі больш спрошчаныя свае алфавіты, у якіх ўжо можна плюс-мінус чытаць. І зараз яны камбінуюць і вось гэтыя арыгінальныя канджы і яшчэ дадатковых алфавіта катакана і хіракану. Так, трэба будзе адлячыцца. Ёсць. Дзіўна, што для гэтай працяглай гульні не дадалі радыё ці інтэграцыю са Spotify. Гэта музыка ўжо даволі надакучала. Я скажу, у працэсе я неяк яе не заўважаю нават. Ну, яна проста на фоне грае. Больш за тое, я яе час ад часу ўключаю проста штодзённа, пакуль працую. Яна неяк для мяне фонам будзе, неблагам. Ось, але не, трошки, ну, я разумею пра што тут. Ёсць такое, у мяне было з пятай так. Не глядзячы на тое, мне што саундтрэк вельмі падабаўся пятай, мяне ён пазлібаў. Я лічу, што ён лепей, чым гэта. Я уже говорю, можа, у саундтрэках саундтрэках Persona 3, ось Persona 3 Reload, мы хутчэй за ўсё праслухалі толькі 60-70% песен. Я не ведаю, дзе павінны выкарыстоўвацца астатнія 30%. Альбо яны там літаральна такія мелкія моманты выкарыстаны, што яны не запамінаюцца. Ну, ты іх просто не памятаеш пасля аднаго праслухоўвання. Можа і прызвычаюся, можа так. Give them hell. Ну, мы его без проблем пробиваем. Есть. Так, вось он наш. У нас уже есть Бельзебуб. Это больше досвіду, это не блага. Это нам не потрібно. Максимальное здоровье. Ну давайте не, я не буду брать картки, якія з арканом. Я возьму просто себе персону і больше досвіду. Там две такие себе. Я не только кудись спяшаюся, каб их усіх атрымаць. Что я прадзяў бал, дык это магчымасць, калі... Что там за новое? Магчымасць ветер. Добра. Цемра на ўсіх ворагаў і на аднаго ворага. Чакай, гэта на одну цель. Так, на одну цель. Ну і навошта яна мне? Ператую. Oh, hello.
Ось, што, якой магчымасць я прадзяўбаў, гэта калі я спускаўся ўніз, трэба было аб'яднаць персон некаторых. Зусім забыўся, што гэта патрэбна. Бо ў мяне зараз ачынілася магчымасць, у мяне дастаткова высокі ўзровень, каб аб'ядноўваць іх далей. У нас ёсць на 70... Нейкія вельмі крутыя, карацей, пайшлі. І мне яшчэ ўдалыя карткі выпалі, якія дазваляюць мне аб'ядноўваць персону больш высокіх узроўняў, на якія я змагу потым аб'ядноўваць значна пазней. Лепей зараз іх трымаць. Oh, there's a treasure chest. Так, і гэту тэрыторыю мы ўжо ўсё ведаем. Якія вы цікавыя. Still setting up. It'll take a little more time. Я звіту атаку. Добра. Адразу перадам яе далей. Усім адразу льдом ударым. Переключуся далей і перадам атаку Аігіс. І Аігіс ужо даб'е сваёй. Going, Kirito. Ship loud and clear. I can do this. Я говорю так, быццам бы мінула палову гульні. Не, зараз мы дзесьці... Ну, гэты месяц тэхнічна, а ў гэты месяц альбо максімум 2, бо там ёсць трошки разыходжанне нейкае, ніякое не до конца разумею. І гэта будзе канец гульні. Ну, только месяц альбо 2. Я не чакаю, што будзе працяг далей. Good work, everyone. Now, Ось. Справа ў тым, што мы зараз шмат будзем фарміць стартару. У нас мэта прабіцца да самага верха. Калі гэта апошні рэгіён, то мы павінны дзесьці скончыць на 260, 270, можа 275 па версе. Мы зараз на 244. То, не тое, каб далёка, насамрэч. Але ж для роўнага падсумавання гучыць так, быццам бы іх павінна быць 300. Ну, такое адчуванне. Таму я могу чакаць, што паходы ў тартарах вельмі займаюць шмат часу ў гульне, і я лічу, што гэта не зусім нармальна. Так, у прынцыпе, можам перадаць атаку у табе? yes, I'm ready. What is optimal? Мы ж не ведаем, чым слабасць лепага, Green так? isn't good on this one. It's my We'll have to try something else. Athena! This is our chance for an Ну так, яна займае гульня велізарны размер. У нас прыкладна нешта купі. У мяне залог, ну, у Steam паказвае, што я 100 гадзін у гульне, насамрэч мы у гэтым захаванні 10-90 гадзін. 92, можа, нешта такое. Шмат. Возьмем яшчэ одну персону і teamwork has won the досвіду. day. Так, гэта бясконцы. Ён бясконцы, гэта просто жесть. Тым больш, што геймплейна, ну, нічога не змяняецца, у нас не ускладняецца. Я не памятаю, але чамусьці такога дзіўнага адчування, як тут, я не атрымліваю. Типу, што у гульні нейкая бясконцасць ёсць. Вось, хутчэй з-за таго, што у нас галоўнае месца ў гэты тартар, ён літаральна геймплейна аднолькавы. Просто мы робім літаральна адно і тое ж. Можа, ў гэта мая праблема. Это таким не страдаем. Все яшчэ бойка знік? Так, мы ўсё яшчэ прабіваемся на самую вяршыню. У нас нічога не змянілася, прабівацца на вяршыню будзе, ну так, нармальна яшчэ. Я не ведаю дакладна колькі паверхаў, але я разлічваю, што гэты рэгіён скончыцца на 270. Прыкладна. Калі мне будзе дадатковага, то мы апынемся на вяршыні. Так, мы, в принципе, можем сысціцца з гэтага паверха. Просто там ёсць яшчэ адзін куфар, які можна забраць. We'll be able to kill the enemy soon. В прынцыпе, давайте гэтую групоўку накрыем просто тыгей.
Мы пакрыгу становімся ўсё мацней і мацней, нам усё прасцей і прасцей прабіваць ворагаў нават звычайнымі атакамі. We've already scanned this one. I won't be defeated here. Good job, everyone. My persona has a new power. Угу, новая магчымасць. Лёт на аднаго ворага моцны. Добра. Кайфуем. There's a Забіраємо одразу на наступний поверх. Угу. Ніяких тенів нема, але на наступному поверсі знаходиться моцно ворог. Буде шмат боек одна за одной. Давайте зараз 245, добре. Опускаємося на перший поверх, об'єдновуємо персони, рихтуємося і будемо зараз пробивати. Хоча це буде просто набор боек з босами, міні-босами. Here are my Запити може requests. ніякі. Халяра з цими запитами вже не цікаво їх робити. Very well then. Welcome to the Velvet Room. Please choose А, the треба persona записати, я ще you забув would like. Register, зареєструвати Nancy. IP. Is overwriting acceptable? All registered. Now then, Which Mhm. will you choose? І там було нешта у нас. Абадон ёсць. Ми 75 ўзровень, на this would жаль, be a Абадона wise мы... choice. Можем яго зрабіць. This would be Што a яшчэ wise у нас choice. ёсць? Можете ж паглядзець, у нас ёсць такая магчымасць. Вось, пошук. What kind of persona Вішну do ёсць. you desire? Абадоны. This persona Ці is у нас powerful. Не патрэбны нават. This would be a wise choice. Гэты This Абадон. persona is Паўсюль. powerful. This would be a wise choice. Маці Харло. Добра. This would be a wise choice. You can't control Сейтан. this one yet. На жаль, не можам яго. 78 вось вішну. І зараз заберем, хто у нас пойдзе на гэта. Вось, Сет і Гаруда. This І ми атрымаем persona is вішну. powerful. Давайте возьмем. What do you wish to inherit? Заберем з папярэдніх лячэння вось гэтае, які здымаюся статусу. Ну і просто вось гэтых. It Два. appears it will receive a fair amount of X. Well, well, well. Павінна атрымацца неблагом. Добре. Які ўзровень ён атрымае? 80. Вельмі файна. Так, пацвярджаем. Што мы можам яшчэ зрабіць? Гэта Абадона. Вось гэтую This would камбінацыю be a возьмем. wise choice. Please choose what skills to inherit. Вось гэту забярем. Рэгенерацыя. І што гэта? Верагоднасць It крыта. Верагоднасць appears крыта it will добра. receive a large amount of power. Чакайце-ка. Ці... Які яго магчымасць? Гэта ўжо у нас есть падобнае, нам не патрэбна. Так. Please choose what skills to inherit. Тады мы забярэм вось гэтую магчымасць і крыт, альбо рэгенерацыю. Давайте просто It крыт. appears it will receive a large amount of power. Гульня Д'ябло. Ну так, вядома, вось прызываю рознае. Нехрысціянскае ўсё. Мне шкада, што яны вырашылі не зламаць царкву і тут няма нейкага Ісуса альбо штось такога. Уявіць сабе. Былі бы набор апосталаў і Ісус. Анёлы ёсць, па тыпу розныя. Добра, колькі у нас яшчэ
У нас есть 3 слоты, і є дві слабі персони, з яких можна зробити просто ще одного Локі. This persona, yes? Що отримається, коли ми зробимо його? Сенс того в этом який? Ну, тут не тільки бачу варіант ніякий. Ну ні, да, Локі мені вельми подобається, я ліпі його покину. Very well. We look. Мені б такий рот для тренінга, так. Ну, в принципі, можна заховатися тут, це саме головне. 88 годин, навіть не 90. Протягуємо 245-го поверху. Не богема. Так, вертаємо здоров'я і погнали далі пробиватися. Наступна по версії у нас починається бойка з босами, і худший за всього це буде ланцюжком. Powerful enemy spotted. Угу. Зрозумів, там зараз сказали, що ніякого репорта на этом... Почекайте-ка. Чому я не сказала, що бачить моцного ворога, а тут нікого немає? Я що, не розумію гульні? А, ось він. Поехали. Починаємо одразу з огульної атаки по усім, альбо... Ми ж не ведаємо їх слабості, так? Не ведаємо. It'll take a little. Давайте їх шукати тоді. Чекайте-ка, ми що побачили там? Ні, слабості там не було. Будемо використовувати в першу чергу того, чого нема у інших персонажів. Бінарні змії? А, ні. Яны якраз таки бінарні. У їх аркана кохані. Тому вони показують одразу два символя. Shall I move to strike? Too late for you now. The Rangers sometimes knock one enemy down. Так, у нас есть. Добре. Вырубили этого центрального. Можна передати атаку, в принципі. Let's change that. Loud and clear. Агіс може нанести свою теургію і одразу може у центрального. Я не помню. Давайте центрального вырубим, мне меньше всего это подобается. Not done yet. This is it. Добре. Воу. И он 200 маны сожрал? Ты не отшмурел? Хлопче. Так. Воу. Що ви там понакладывали? Так, має сенс, ті має сенс увогуле використовувати Оракула. Мені питається, ми цю бойку переможемо і так, без Оракула. Victory is at hand. Target destroyed. That's it. I guess. Остається тільки вияснити, до чого слабі ті змії, і розібратися з ними. Мені треба одразу знайти усі статуси. Ось тут. Давай, Вишну. Only two left. You've got this. I'll hit them where it hurts. Ну, жить не таким по версії, ё-моё. Які там 246, так? Ти у нас можеш нанести атаку одразу по всім. Not bad, Yuri. І поїхали одразу огонь атакою. Бодро йдем. Сподіваюся, остатні міні-босси будуть такими ж самими. All targets destroyed. No shadows detected.
ёсць новая атака, але толькі на аднаго ворага. Можа пазбавіцца вось гэтага? Вось гэта я прыбяру. Няхай будзе ў адну цэль. My persona has gained a new power. Резист фізичним атакам. Не тое кап. Ну ладно, можно взять. Няхай будет резист физичным атак. Будет простить с некоторыми ворогами. У нас по крыху Карамару нешта гаворыць там унізе. З першага паверха. Лучше так быццам бы нас падтрымлівае, спадзяюся. Таксама на тебе разлічваем. Ну вось, кожны раз, калі мы міні-боса перамагаем, у нас дадаецца адзін ранг нашых адносінаў з нашай камандай. А я з таго, што іх усяго 10, я разлічу, што іх будзе атрымлівацца міні-босаў яшчэ 4. Гэта не хопіць на наступны рэгіён, калі наступны рэгіён будзе. Таму я думаю, невялічкі метагеймінг, што гэта апошні рэгіён, і у нас прыкладна 4 міні-боса. We don't see that. Nicely done. Thank you. Ну, зноў міні-бос. Powerful enemy. Я зразумеў, панеслася. Так. Праз 9 паверхаў мы сустрэнемся з мяжовым памежным паверхам. Добра. Магчыма, гэта апошні. Добра? Калі так. Непрыемна, што мне зжэрлі частку маны. All right, let's do this. У прынцыпе, на гэтым моманце можна і рахую. Калі нам пашанцуе, яна нам яшчэ і маны вяртае. Якую мы страцілі ў папярэдняй бойцы. Ну, альбо падмацуе нашыя проста статы часова. У прынцыпе, таксама няблага. Так. Давай-ка... Давай вішну. Шукаем слабасці гэтага ворага. Ага, ён сам маланкай не супраць пабіць. You've been knocked down. Detected. I'm still setting up. What's the plan? It'll take a little more time. У тебя есть слабости? Скажи, что есть. Лакую. Still setting up. It'll take a little Добра. more time. Ось яго новая магчымасць. Ладно, цель. І крытон. Кайфы. На жаль, його здоров'я шмат. Won't be beaten. I guess it's back up. Time to retaliate. This is my duty. Давай, вишну. Знайди что-нибудь, чим його можна пробити. I'm down. Один мінус. Айгіс має слабость до електричності. І он б'є електричністю. I'm ready. Ice doesn't seem to have any What's the effect. plan here? Лед на його не працює. Що які ще варіанти? This will do the trick. Конфуз хутчэй не будзе працаваць. Гэта таксама... Альбо пачакайце-ка. На гэта яго толькі резіст. I'm ready. Ну давайте попробуем. Давайте оборону яго. У мяне тут трохи варыяцея на фонце. Робіць андроідаў без заземлення. Я спадзяваўся, ну, можа, у яе ногі недастаткова шырокія, каб рабіць заземленне. Так. Огонь, мы яшчэ не ведаем, ці прабіваецца ён ці не.
ну, не пробиваецца, гледзячы на гэта. Can I stand on this enemy? Ці ёсць хоць нейкая слабасць? Не, няма нічога. What is optimal? Давайте вот лячыць. What to do? Калі не мае сэнсу прабіваць яго, можна біць электрычнасцю, святлом альбо агнём. Go with. Ну, тады... Ну, так, это не праходзіць. Што яшчэ у нас ёсць вось гэты абадон? Напужаць, атруціць. Давайте паспрабуем атруту. Які велізарны, вы паглядзіце на гэту персону. Блин, зноў ён кожны раз трапляе яшчэ у Аес. Ау. Гэта дае яму дадатковы яшчэ ход. This will do the trick. Ну што мне рабіць з гэтым? Я ўжо знізіў яго абарону? Не, не зніжаў. I'll show you. Ну так, яе мадэлі колькі там, 15 гадоў? This Я is ўжо my забыўся revenge. трошкі пра таймлайн гульні. А з улікам таго, што гульня з 2006-го, ну, падзеі адбываюцца ў гульні 2009 годзе, атрымліваецца, што гэта прыкладна, ну вось, 95-й год, Android. Так. Ну, давайте падымаць так тады яго, які у нас выбор. У нас невялічкі выбор. І зноў маланка, вы глядзіце. Аес падае, галоўны герой таксама зараз апынуўся слабым да гэтага. Ах, This will do the не trick. вельмі ўдала у нас каманда для гэтага. Наступная магічная, гэта яе магічная атака. Ну, давайте вот так. Ну такое сабе. Let's see. Можа варта ўсё ж таки спрабаваць яго фізічнымі атакамі прабіваць і спадзявацца на тое, што у нас атрымаецца прабіць яму паза яго. Слухайце, я толькі зараз зразумеў, можа у нас ёсць нейкі прадмет, які дазваляе падвысіць рэзісты, ну каб не так прабівала балюча. Давай, Габрыэль, подлячы мяне. Задзеўбаў са сваім маланкам. Ды што ты будзеш рабіць, а? What's next? Давайте будем фізічнымі херачыць. Можа, гэта будзе лепей. Нават і не трапілі. Цудоўна. О, з'явілася тэургія. Яе можна у RGM мод пераключыць, а гэта таму што бойка будзе даволі доўга яшчэ. Давайте у рэжым RGM пераключым. Паехалі. Full automation mode. Maximum output. You're really beat up. Hurry, you've got to heal. Так, ну і працягваем, проста будзем лячыць усіх пакрыху. У першую чаргу яе, каб яе не вырубілі. Appreciate it. Зараз зноў слабасць. No, I need my Але зараз яна і не вырубіцца. try something else. А, ну вось, цудоўна, блок. Так, чым бы палячыць, чым бы вас падняць? Не памірайце ўсе. Трэба было браць каманду хамяка. Так, Not over yet. каб я ведаў гэтага ворага, я б зусім па-іншаму нашу каманду сабраў. What's the plan? Ну, давайте. Ну, працягваем. Пробуем. О, крыт. Ну, вот. Let's be. Тейпы. Let's have it, fellas. На жаль, у нас большая частка команды зараз, ну, в таким себе стане. А, нет, все нормально, 3 человека было.
Яна такую атака, яку ён блокуе. Lily isn't good on this one. We'll have to try something else. Не пашанцавала. I'll go with. I won't let you down. Єдине, можеш зараз зробив помилку. Він малонка і заб'є головного героя, так? Тільки не заб'є головного героя, будь ласка. Так, він заб'є його зараз. Ну, блін. Тепер починаємо бой. Добре, што гэта не адкідвае мяне, ну, толькі ў бойцу паўтарыць. Патрэбіцца. Так. Зноў спрабуем гэту бойку. Follow my lead. Ну, план змяняем трошки. Каманду мы змяніць не можам у любом выпадку зараз. Таму... Ну так, працягваем біць тым, што ёсць. Мела сансараку зараз актываваць. Давайте спробуем. Yes. Protect your own. I'm ready. Далей мы ведаем, што лёд не прайдзе, таму мае сэнс біць толькі фізічнай атакай. Хоць штосьці. What's next? Джонпэй давай таксама фізічнай, таму што ў яго ёсць высокая верагоднасць крыта, і ён зараз крытануў. Not bad. Так і пераможам. Джонпэй нас выцягне. Што нельга было сказаць пра пачатак гульні. Didn't expect this. I get this down. This is bad. Rejoining the front line. You're back in the fight. What is optimal Так. turn? Гэты ўсе атакі не прабіваюцца. Вось гэтай, по-моему, можна яшчэ. Альбо не, гэта тая якраз такі, якая не праб'ецца. Там. Так, трэба палячыць усіх. Локі, у тебя есть слабасць да электрычнасці? В ідэале застацца на чымсьці, што будзе блакаваць усе маланкі. Ну, гэта... Літаральна гэта наш вішну. У нас больше нічого такого няма з лячэннем. Ну, Локі ёсць, але ён... Трошки не тое. Давайте на Локі останемся. Один вариант нормальный. А, не, вішну ж так само ёсць атакуючая машинность. Які і вішну не можа лячыць. Блин, я зразумеў. А ніякому мне гэта не атрымалася. Let's see. Давай-ка. Зноў крыт. Ну вы паглядзіце. Оу. You're hurt. А дагэтуль ён такім не карыстаўся. Persona. Thank you. What to do? Лячыцца ці не лячыцца? Вось у чым пытанне. Давайте полечым. Thank you for your support. This will do the trick. I'll show you. What's the plan? Persona. Ну и так по колу. Будем протягивать его, просто пробивать. Нажать физичными атаками основным. Хоть у них есть вероятность на крит. И только это нас утягивает. Будь ласка, не забывай, что ты робишь? I won't be beaten. I guess it's back up. This is my retaliate. Лячэнне не вельмі патрэбна. Давай атаку лепей. Strike attacks are no good here. Можем- Be careful. Ось гэтым. I comprehend. И не трапили. Все ладно. Never mind. Ведаете, что? I'll go with. Нет, не ведаете, потому что буду просто лячыцца. Thank you. А я нагадываю, что на гэтым тыдні гэта будзе апошні стрым. Я буду у навакацыях і вяртаюся да вас у аўторак на наступным тыдню. Магчыма, у панядзелак, але наконт гэтага я до конца не помню. Таму там побачымся. Give 'em hell. Давай, Джонпэй.
Сподіваєшся на Джунпей і нічого не тримаєш. Her leader's been knocked down. Я на вакаціях так. Ну, Шагрелі молоток чудовно все витягнув. Все добре. Так, ми зараз RG мод не будемо використовувати, переключаємося на звичайний, ну як не звичайний, наоборот, саме моцно. Просто в одну атаку зараз. На пошкодженню. Давай, жги. Амаль готова. И прийти до катошкового катаняня? Не, катаняня, я поеду... Я поеду состреться с сябрами у Литву, у Вильнюс. И моя жонка, так как ее не вельми зимі цікаво буде тусить, то вона застається дома, і вона і буде за катошками назирати. Блін, я забувся, його ж різ до льда. Ось. На пару дзён я яшчэ ўзяў дадатковых, акрамя паездкі, каб яшчэ дома просто адпачнуць трошачкі. Бо мне вельмі шмат дзён засталося на адпачынак яшчэ з папярэдняга года. У мяне амаль не выкарыстаны адпачынак папярэдняга году і ніводнага дня не выкарыстаны ўвек. Not about desert. No shadows detected. Дзякуй вялікі, дзякуй вялікі. А мы перамаглі боса. Зараз, калі я правильно ўсё разумею, зараз нехта альбо з каманды... Так, вось, Акіхіка. Упэўненасць каманды расце, і яны вераць усё больш у тое, што яны могуць перамагчы Нікс. Наша сувязь з камандай падвысілася, і застаецца, атрымліваецца 3 міні-боса. Oh, there's a Сэнсу зараз змяніць каманду не бачу, бо мне падаецца, гэта мы зараз сустрэліся з самым такім антыфізічным босам. О, Экскалібур. Якраз для Джунпея. А, это для нас. Давайте-ка. А что ты можешь? Экскалибур, скажи-ка мне. Угу, плюс 100 максимального запасу маны. Вау. Ніч халеры? Мой папярэдні меч быў 230 пашкоджанняў, гэты 330. Вось гэта я скакнуў. Ідзем да першага паверху. Можа, мае сэнс... А, мы ж персон ніякіх не зарабілі, правильно? Навошта нам? Так, захавацца. У першую чаргу. Глядзім нашу каманду вельмі уважліва. Наша каманда, у прынцыпе, неблагая. Можем працягваць. Я думаю, з такой камандай можем скончыць. great. 248 паверх. Тады з такой хуткасцю, калі будзе яшчэ чарга босаў, This як is what the дагэтуль. world will look like in the distant future. Huh. I can see that. It does kind of feel like we're inside a UFO or something. Look at it. Магчыма, калі будзе вось зноў набор босаў, то я змагу прабіцца адразу за просто патаку. За некалькі сустрэч з імі. One enemy eliminated. All enemies defeated. It's over. Good work out there. All right, now back to business. We don't see that type of enemy. There's our enemy. Так. It Чому was ми вже hard to ведемо? defeat it. Ай, ну дякую. Ну добре, давайте теургією його. Judgment is here. У гэтага ворага ён адлюстроўвае усі пашкоджанні, які ў яго праходзяць. Мне падаецца, зараз гэтай адной теургіі яго і заб'ю. Так і атрымалася. All enemies defeated. It's over. Good work out there.
Так, атрымаць 2 гамункула, не то, як патрэбна, мне падаецца, у мяне іх хапае. Можна сета сабе атрымаць. Давайте возьмем сета і возьмем зноў досвід. A victory well earned. Наконт вакацый. Я толькі часткова сачу праз Тьютер за тым, як ідуць справы у Тодзе. І як яны там увогуле. Бо яны, я ведаю, што яны прыхварэлі, і я вельмі даўно ўжо чакаю, калі яны вяртаюцца на Twitch. Чого я ніяк не злаўлю іх. Oh, there's a treasure chest. Оп. Паспелі атакаваць цень да таго, як ён атакаваў нас. Let the battle begin. Яшчэ і кубы апынуліся. I'm still setting up. Э, It'll take a little more Чым было з time. такім? Лонка? Так, лонка. Get the enemy down. Може зараз агульна атака і заб'ємо. Угу. Трымалася. Локі, калі ласка, табе ўзровень. Максімальны запас маны таксама бярем. Perfect. Можа, мае сэнс. Я зараз не ведаю, як будзе пабудаваны апошнія бойкі. Можа, гэта будзе памылкай на апошняй сваёй мане даходзіць да апошніх босаў, таму што можа мы пачнем трыгернем івент і пачнем бойку з Нікс раней. Гэта адначасова і добра і адначасова дрэнна, бо ў мяне без маны застануўся зусім. З самага пачатку бойкі. Look at it. Якія прыгажаны. We have Так. the Test advantage. of your strength. Don't get careless. That's it. Слаб. Яны слабы да гэтага. Ой, цудоўна. You did it. Мы зараз звычайнымі атакамі кіравалі. Slice you to pieces. Executed. Так, можна ўзяць гаруду, зноў жа, але ў нас яна ўжо была... Ну давайте возьмем. Больш досвіду і гаруду, калі што аб'яднаем новыя персоны. Perfect coordination. У галоўнага героя зараз 78, а гэта значыць, што мне падаецца, мы зараз можам крафціць сатану. Давайте даглядзім яшчэ гэты паверх. That chest wasn't. У мяне амаль скончыліся гэтыя фрагменты абутачак. Так, паглядзім. Галоўны герой табе не патрэбна? Зберагання святла. Ну давайте, можа, камусьці яшчэ. Джунпэй, табе не патрэбна? Не патрэбна. А што у тебе? Godspeed? Не то, яка патрэбна. Блин, вось гэты бабутак, мне падаецца, лепей аддаць нашай Юкары, які мана вяртае. Давайте перасунем абутак. Давайте у Міцуру дадзім нешта іншае. Напрыклад, вось гэтае зберанне святла. А для Юкары дадзім вось гэта на ману. Больш карысці будзе. У Агіс, на жаль, трэба набываць у асабістай краме. Увесь абутак. Акіхіка. Не то, каб нешта вельмі карыснае было. Не бачу. Сатана. Ну так, паглядзім зараз. Толькі мне трэба дабрацца да гэтага, да порталу назад. Так, у Агіс, так, я у Агіс не магу замяніць. У мяне быў абутак. Які? Ну вось я яго і перадаў. Падаецца, я ўсё добра зрабіў. Ну так, у мяне больше не будет.
Яшчэ гучыць так, будзем крафціць цытану. Цудоўна. Ну вось, атрымліваецца, калі ён на месцы, то у нас усё добра. One enemy eliminated. I'll hit them where it Так, Адель дома. Амаль забілі теоргії, їх зараз просто Not добивати about уже. does it. It's over. No shadows detected. Досвід гроша. And that's a wrap, folks. Мені подається, можна йти наступно. Так, можна йти наступно. Може, докладно розвідав. Вау. This is our chance. Яны з кожним разом усё больш і больш упрыгожваюць, скажем так, свае вось гэтыя кругі, яны ўсё больш і больш прыгожа выглядаюць. Але ўсё роўна дзіўна. Так, это нас павешаныя. Давайте-ка. Ну што, мам? They've been shot. Так, шоп на іх дакладна не прабіваем. Go! Artemisia! Can't stop me now. Няўжо, альбо крыт, альбо слабасць. Слабасць. Накинуліся ўжо на яе, вы шо? Спакойцеся. Ну, забыла. Вось пісала спіс усіх стрімераў. Пакуль пісала, ну там же ж забыцца лёгка. Дзякую вялікі за пост яшчэ раз. Калі не ведаеце, Бэхема зрабіла спіс стрімераў, якія ў нас ёсць. Мне падаецца, кагосьці прапусціла ўсё роўна. Мне трэба палезці ў свой спіс, мне падаецца, кагосьці там няма. Але ўжо можа выправіла, потому што я бачу, што дадавала яшчэ. І там спіс рэальна амаль усіх, альбо ўсіх, хто ёсць у нас на твічы. І гэта вельмі цудоўна, таму што такога трошкі не хапае. Мы вельмі разныя. Ну, мы вельмі розныя, кожны стрыміць сваё, кожны розны стыль мае, і таму зачыць за аднім табе можа просто не падабацца. Ну, ёсць жаданне паглядзець кагосьці іншага, і гэта файна на тупак. У нас ужо ёсць выбар даволі сур'ёзны, просто не кожны глядач можа знайсці стрымера сабе, бо мы, ну, няма такога по типу як мовы, напрыклад, якую можна просто абраць з трансляцыі, вы можете абраць беларускага стрімера. Калі пашанцуе, у чалавека будзе тэкст. Калі не пашанцуе, вы яго не знойдзеце. Вось такая праблема. Time to take action. I'll hit them where it hurts. Artemisia! Я ўвогуле хацеў бы мець нейкія... Я не ведаю, у меня просто была такая думка, як бы файна было не зусім для твіча, але агулам мець нейкія агрэгатары, бо народ спрабуе збіраць нас усіх па тыпу розных спісах і стварае іх, але яны ніколі не аднаўляюцца. І гэта ніяк аўтаматычна не зрабіць, па тыпу у нас няма нейкага папулярнага партала на яком па тыпу дзе паглядзець кіно. Ёсць проста раскіданыя спісы ў розных месцах, і ні адзін спіс не стаў, ведаеце, так па тыпу афіцыяльнай бібліятэкай усяго, што можна паглядзець у інтэрнэце беларускага. Вось такого сэнса. Яны ёсць, проста абмежаваныя, скажем так, у тым, што яны не аднаўляліся, альбо часова толькі былі створаныя, альбо, ну, забываюцца на кагосьці. Shall I move to strike? Такое было бы, вядома, файна, але як яго гэта арганізаваць, калі па зразумелай прычыне, па такой, як ты ўсё збярэш. Not about We've does won. it. No shadows detected. Так. Я ўпэўнены, ёсць яшчэ ў розных месцах. І ёсць людзі, якія пішуць у каментах дзе-небудзь па тыпу «Вау, чмурэнна!» Заўсёды спадзяўся знайсці нейкія стрымы на беларускай. І гэта мне падаецца, напісалі. Я такі, ну, гэта цудоўна, але чалавек просто не мог бы знайсці такога аніяк, нідзе. Я далёка не адзін. Вось, і каб у людзей была проста магчымасць, ну, пазнаёміцца з матэрыялам, які ёсць.
Не абавязкова з маім, да хоць проста з якім. Так, мы прайшлі калідор манат, агледзелі ўжо адразу паверх, і можна ісці на наступны. Oh, there's a treasure chest. Угу. Давідацца могуць толькі тыя, хто шукае. Так. Зноў жа, глядзіце, было бы, у нас ёсць хапае, у Беларусі хапае медыа па тыпу тых жа люстэрка і ну, онлайнер, зразумела, яны не вельмі такім удзельнічаць будуць, але чаму не насамрэч? Вось. І гэта было б магчымасць пашыраць, але зноў жа, па тыпу, гэта там аўдыторыя знаходзіцца, якая не зусім звязана з гульнямі, напрыклад. Вось, для іх піхаць гэта, ну, навошта, здавалася. Ну, шмат пытанняў, у мяне шмат пытанняў, з-за таго, што я сам для сябе не вырашыў, як гэта, па тыпу, у мяне ёсць рашэнне, я ведаю, што трэба рабіць, вось гэтага у мяне няма, на жаль. Вітаю, Ленард, стоит. You hit a weakness. Great work as always, Kirito Senpai. Very still. У мяне была яшчэ вось, напрыклад, наконт агрэгатараў. Нам вельмі не хапае сайта з беларускімі перакладамі гульняў. Мяне гэта думка бянтэжыць, ну, па-тыпу, у нас ёсць, скажем так, з відэа, з кіно яшчэ плюс-мінус. У нас ёсць Анібел, у нас ёсць Кінакіпа, у нас ёсць яшчэ розныя сайты. Ну, я просто беру тыя, у першую чаргу, які я выкарыстоўваю, так? Гэта ёсць, так? А вось з гульнямі, з перакладамі гульняў, такога шкада няма. Нам бы, з-за таго, што нашыя пераклады, амаль большая частка з іх, яны знаходзяцца, ну, такім, па тыпу, як моды ставяцца, альбо нешта такое. Гэта нельга проста ўзяць, пашукаць і знайсці. То есть мець нейкі сайт агрэгатар перакладаў і як іх усталёўваюць, вось гэта было б чудова. Люстэрку робім бяспечна. Ну, так, лагічна. Ну, тут канфліктная сітуацыя атрымліваецца. Ну, складаная канфліктная. Я узняў і потым, калі пачаў гаварыць і думаць на гэтую тэму, я зразумеў, што не, гэта не вельмі працоўны варыянт. That about does it. No shadows detected. Good work, everyone. Now, Бо мне, напрыклад, чаму ідэя з перакладам з'явілася? Я просто паглядзеў, памятаеце Planescape Torment? Хто ведае, то ведае. Там шмат тэксту, там да галеры тэксту, і яго было складана перакладаць. Я зацікавіўся просто для сябе больш, па тыпу, а што, калі зрабіць пераклад? Ну, як гэта выглядае ўвогуле? І як гэты працэс перакладу гульняў працуе? У гэты момант я пагугліў, як зрабіць пераклад Baldur's Gate, зразумеў, якія з гэтым звязаныя праблемы, але гэта, ну, па тыпу робіцца, гэта можна зрабіць. Магчыма зрабіць, пры гэтым будзе аналагічны падыход для усіх на Infinity Engine, то бок гэта першыя Baldur's Gate 2, гэта Planescape Torment і яшчэ пару гульняў, я не памятаю, якія дакладна. Вось, быў такі сайт, але стары не актуальны ўжо. Ну вось я нават і стары не знайшоў. Вось. Я задаўся пытаннем, што можна зрабіць, які ў нас варыянт, калі вось зраблю я яго, і куды я далей буду з гэтым. Як мне пашырыць тое, што я зрабіў з людзьмі, ну, каб яны змаглі знайсці. Зразумела, ёсць тилтер, можна па радыё нашаму сарафаннаму неяк перадаць, і каб людзі даведаліся. Вось. Эйсендейлы, вось, так. Але ўпіраецца яшчэ ў такое пытанне, а дзе было бы такое вось месца, каб проста іх бясконца яны набіраліся там, і людзі маглі выкладаць, і, калі ласка, завітвайце на наш сайт. Ёсць усе, альбо амаль усе пераклады, нейкае месца для перакладчыкаў, скажем так, тусня была. Было бы ідэальна. Калі фінал, не ведаю. Прыкладна мы зараз на 260, можа 250 нейкім па версе, а нам засталося 3, як я разлічваю, 3 міні-боса, і мы на вяршыні Тартару. Пасля гэтага нам трэба проста прагуляць месяц, гэта значна, мы гэтую ноч гуляем уже 3 стрыма. Вось, але потым, калі мы ўжо выйдзем з Тартару, гэта значна хутчэй пойдзе, таму што проста будуць жыццёвыя катсцэны для абмяркоўвання паміж персанажамі.
І мы будзем гатовы да сустрэчы Нікс праз месяц, і нам будзе проста трэба перамагчы. Мне падаецца. Можа не, можа нас проста ўсіх заб'е і капцы. Only 2 left. You've got this. Так, мы можам... Давайте заб'ем. Можа, нават занадта. Так не патрэбна яго было выкарыстоўваць. One enemy. Лепей бы пратрымаў. Good going, Kirito Senpai. Ага, ён увогуле блокуем. Добра. Слабасці мы яго ўсё яшчэ не ведаем. But don't get careless. Kirji. Maybe they can use it now. It's not just my fight anymore. Можа, зараз мае сэнс змяніць каманду, бо у Кіріджа амаль скончылася мана. Enemy is defeated. Калі пабачу тэлепорт, адправімся і буду рабіць замену. А, ён ёсць на гэтым паверсе, то я сабе прыдумываю. This teleporter takes us. Так. Фрагмент тут ты мне не Good дашь? day. Не дашь. Very well. Замяняем каманду. Кіріджа пойдзе на адпачынак. Возьмем, у нас выбор зараз узяць Юкары альбо Акіхіка. Давайте возьмем Акіхіка. Ён занадта далёка яшчэ па ўзроўню. Так, возьмем яго. Не магу яму даць нешта са зброі, там прадметаў. Тебе нешта патрэбна? А, вось, добрая зброя ёсць. Ось так возьмем. І яшчэ абутачак. Ужо лепей. І мне падаецца, на яго... Не, на яго зброі няма. Можа, хоць штосьці з гэтага. Вось так. Абарону мы падвысім. Я перамог, так, 12 ценяў, мы ўжо ў другой частцы гульні. То бок, калі мы перамагалі 12 ценяў, галоўная мэта была прабіцца, ну, прабіцца скрозь іх, і тады бы ўсё скончылася, усе бы добра шчасліва жылі. Але як апынулася, мы зрабілі толькі горш. З-за таго, што мы забілі 12 ценяў, мы стварылі не істоту, якая з'яўляецца прадвеснікам падзення, яна так называецца. Гэта аб'яднаныя 12 ценяў пад кіраўніцтвам 13-й цені смерці. 13 араканы. Дык вось з гэтым гэта прызывае на зямлю Нікс. Калі з'яўляецца прадвеснік падзення, то гэта прызывае Нікс. І тады, калі яна спусціцца на зямлю, усім капздае імгненна. Гэта не... Яна проста ўсім ім... Гэта канцэпт, хутчэй, які мы не можам перамагчы. Не можам, нам так усе сцвярджаюць, і нават сам прадвеснік падзення, які на нашым баку, ён такі, ну, бачце, хлопцы, вам капцы. Вось. Нашы героі вырашылі, што яны будуць змагацца, ну, па тыпу, ну, паспрабуем што-небудзь зрабіць. Адзінае, што мы можам, гэта сустрэць Нікс, як у той момант, калі яна будзе спускацца на зямлю. А спусціцца яна якраз такі на самай вяршыні Тартару. Вось туды мы зараз і накіроўваемся, каб перамагчы, магчыма, сустрэць яе там. І памерці. Ці была змея? Была. Нават атруціла мяне трошки. 252 паверх. Ну, добро. Я спецыяльна, я разумеў, што будзе... Так, зараз. Ці захаваўся я? Я ж захаваўся? Ужо і без розніцы. Я, по-моему, не захаваўся. Я ведаў, ну, я разумею, што хутчэй за ўсё абіранне таго, каб мы забыліся на ўсё і просто дажылі наше жыццё да з'яўлення Нікс. Гэта дрэнная канцоўка, і я па тыпу яе спецыяльна абраў у пэўны момант, ну, захаваўся перад гэтым, абраў яе, паглядзеў дрэнную канцоўку, і потым вось працягваем зараз. Хутчэй за ўсё з пазітыўнай. Паглядзім, што будзе. Так, давайте одразу пачнем з аракула. Добра.
Огонь у нас есть, маланки нема. А, не, есть у нас маланка зараз в команде. Льда у нас нема, потому что мы заменили Кириджа. Резист. Ну ладно. Ну так, терапія була б неблагом. Зараз я ніяк уже просто призвичаюся до гэтага. Блін, усё резисты. Няўжо у яго фізічныя слабасці? Нават не трапіў. This is my resolve. Persona. О, добра, яго фізічнымі атакамі трэба прабіваць. Толькі я замест гэтага зараз палячуся. Бойка з папам рымскім. У мяне ёсць гэтае самае персона Цезар у аднаго з персонажаў. Ён якраз зараз у камандзе. Ідэальна, мне падаецца, варыянт. Вось у яго зараз. Тень, якая, не тень, персона, якая з'яўляецца па-за ім, гэта якраз такі Stand on this. Цезар. Ідэальная камбінацыя. Цезар б'е папу рымскага. Ready to rock. Я згодна, яна такая сабе. Ну, калі гуляў у пятую персону, то там вельмі, для мяне вельмі раптоўна дрэнная канцоўка ўзнікла. Я яе зусім не чакаў. А вось, там не настолькі відавочна, як тут было зроблена. Max firepower. Let's go. Hit it up. Ці ёсць у яго слабасць да холоднай зброі? Трэба праверыць, гэта лагічна. I can do this. Гэта лагічна. Абавязкова зараз праверым, калі яго ход будзе. Ну блин, мы скончым, мне падаецца, раней. Так, мы забілі. Enemies defeated. Зараз праверым. Good work out there. За бой прыжу. Так, у галоўнага героя ўжо 81 ўзровень. Я забыўся, мы ж маглі гэтага, мы ж маглі сатану зрабіць. Халера, збываюся. Трэнжу тут, трэнжу і збываюся. Так, вось гэта мне трэба замяніць. Oh, new skill, huh? Так, о, вось, у яго слабасць... ты амаль маеш рацыю. У яго слабасць да льда. На жаль, ні да холоднай, ні да фізічных атак. Я бы чакаў, што у яго будзе слабасць да колючых атак. Так. Маланка. На ўсіх ворагаў. Гэта разумею. О, Йокамас. Зноў жа, перамаглі яшчэ аднаго міні-боса, атрымалі яшчэ адзін узровень адносінаў з камандай атрымаем. Здаецца, толькі 2 атрымліваецца. We're so close to the end. Just thinking about it makes me nervous. I feel Выходу яшчэ не ведаем, 253 паверх. Дайте мне мой телепорт. Ага, яшчэ один босс. powerful enemy spot. Okay. Добра, у нас няма ніякага телепорта, не даюць, таму без сатаны будем. Let's do this. Two enemies. You can do it. Пурум. Чем тебя? У нас есть маланка, давайте лед шукать одразу. Не ён. It's gonna win this. Маланки. I've got this. Лечится. Добро. Слабее до статуса все стали.
блокує його. Оу. Одразу Джунпей сам себе забив, яны адлюстравалі усе пашкоджання. Summoning. I'm still setting Так, мы все еще не можем проскановать их. This is my resolve. Давайте попробуем. Адлюстровуйте это. Чтоб такого заробить. I'll go with. По-перше, поднимем Джунпея. Не трималося. Страх паралізуємо. Це і фізична атака. Так само паралізована страхом. I disobeyed the attack. А агульна прикладна, там у нас зараз геймплейна у нас нешта 86 гадзін, ну, бліжэй до 90 нешта, я не памятаю уже дакладна. Плюс я згубіў у гэтым захаванні некалькімі захаваннямі 10 цалкам можа 3 гадзіны прыкладна так, то бок, ну, я думаю, што за 90 гадзін. А што лупіць пад BDSM-шчыку, каб яму падабалася? Лагічна ж. Давайте одного забить. Show no mercy. Я скажу, что, ну, знову ж, параўноўваючы пятую і трэцюю, адчуваецца працэс значна больш грындовы. На мой густ. Таму я яшчэ падрасцягваў, каб даць сабе трошки адпачнуць ад гульні моманту. Так, трэба падняць персонажа. Джунпей, падымайся. Купіць спаць. I still got some fight in me. The enemy seems impenetrable to piercing. Так, слабасцяў няма, агонь не працуе, фізічныя атакі вельмі абмежаваныя. Ох, мы іх будзем колупаць. Our leader's been knocked down. Get out of here. Can't stop now. Ён гэта адаб'е. Да гэтай. Страх. Оу, Shacklin's out of the fight. зноў забілі. Да што ж ты будзеш рабіць, а? У прынцыпе, можна было б Айгіс переключыць у рэжым Орджі, і каб яна прабівала яго ўсіх. Ён там адзін той жа навык выкарыстоўвае. Так. Чым я яшчэ раз I've магу? already scanned this one. В прынцыпе, ўсім. Галоўна, каб шмат пашкоджанняў наносіла. Вось гэта можна. Vegas has taken serious damage. He needs to recover. Так. Мгм. Давайте яго. Мне падаецца, гэтую тэоргію я яшчэ не бачыў за ўвесь час. А не, бачу. Боже. Go back to hell. 83 вийшло. Ну, мені, звичайно, я, звичайно, доволі повольно проходжу. Не ведаю, мені з так усіми гульнями, коли глядять там середню кількість проходження, у мене... Серйозно? Яны імгненна забілі галоўнага героя. Мне падавалася, у мяне яшчэ хпала. Ёсць такая штука ў гульні, механіка. Ёсць некаторыя магчымасці могуць імгненна забіць. Вось такая штука. Але ёсць прадметы, якія абараняюць толькі галоўнага героя ад імгненнага забівання. То бок, ну, просто ёсць па тыпу скіл, які мае па тыпу 10% верагоднасць, што ён імгненна заб'е ворага. У гэтым выпадку яны зараз гэтым скарысталіся і імгненна забілі мне лідера. I'll go with. Так. Ты робішся супольнікам гэтага працэсу, тады гэта ўжо не бойка, і там трэба цэнзурыць. Detected. Так. Гвалт дапушчання да таго часу, пакуль нехта не пачынае атрымаць задавальненне. Мне падавалася, гэта трошкі наадварот працуе, не? I'll take care of this. Let's see. Так. Паралізованая страхом. It is time.
Давай-ка так. Вось. Зараз мы ведаем хоць што, чым можна біць, чым нельга. Можа зараз... Мне падаецца, у правага менш здароўя, чым у левага. Зараз могу блытаць. А, я зразумеў. Ну, калі абмежавана падпіскай, то зразумела. Я уже трошки скардзіўся на гэта. Я не ведаю, колькі раз я ўжо гэта паўтарыў, але адчуванне, што гэта, ну, трэцяя персона значна больш грындовая, чым пятая. Значна больш грындовая. Але адчуванне. Ну, у прынцыпе, калі так параўнаць і, ну, падумаць, то прыкладна адно і тое ж. Я скончыў пятую персону за 120 гадзін. Пад канец яна мяне так не задзяўбала, як гэтая частка на 60-й, прыкладна 70. Задзяўбала не зусім карэктнае слова. Мне цікава, што будзе далей. Калі б мне не было цікава, што будзе далей, я б не гуляў. Ау! Навошта ты картон б'еш? Пыніся, калі ласка. Ты ж, колькі? Спакойся. Так, давайте, можа, у одну цель будем правого пробивать, бо нешта хутчэй памірае. Не только каб значна он пробивае, насамрэч. Надо сказаць, што Акихіка яшчэ значна ніжэй па ўзроўнях, чым астатнія. Блин. Так, лячэнне на ўсіх. Давайте, блин, паралізавала страхом. Калі ласка, галоўную герою не забывайце. Забіла. Ну што ты будзеш рабіць, а? Зараз пагляджу, можа нешта па прадметах я магу перасунуць, каб абараніць сябе ад забойства імгненнага. А, я ж... Ну так, як я Что у нас предметов есть? Это все фигня. Атаку. Снова атаки, оборону подвышаю. Довольно шмат у нас чего есть. Вось гэта. Одну магічную атаку няхай адаб'е. Потому что смерть головного героя это одразу смерть усім. Ці ўзровень ворага ускаліруецца залежна ад майго? Не. Узровень не выключна ён фіксаваны ворагаў. То бок тэарэтычна можна пайсці і пафарміць ворагаў, каб проста прыйсці на супраць іншых змагацца. Калі вяртацца ў ніжнія паверхі тартару, то ворагі проста будуць ад мяне бегчы, бо я занадта моцны для іх. Так, яна залежыць толькі ад паверхні. Ну, то бок фіксаваная. Так. Валера. Яны выкарысталі гамункула. Гамункул памірае за мяне, за галоўнага героя, і такім чынам зараз галоўны герой не памёр. Але ў мяне, як апынулася, у мяне застаўся апошні гамункул. Зараз выкарыстоўваецца, і кожны раз мяне забіваюць, ну, гэтым. Тут ёсць магчымасць падзнізіць складанасць. Я думаю, ўжо можа нават гэта зрабіць. Бо нешта мяне балюча. Ну што, Орджэў не спрацаваў так, як я разлічваў. Калі б хоць аднаго з іх забілі, ўжо было б значна прасцей.
Так, я пропущу зараз ход. Ну не, ну ай, отшипися. Just hold on for now. You'll get out of this. Не падається, не тримається мені одна от одного забити. До того, як вони заб'ють мене. Будь ласка, не уголовного героя. Ау, я не вижив, ви погодите, я не вижив. Так, дайте-ка, хоч використати нечто моцне, повністю вертає здоров'я героя. Давайте ось так. Треба почати користатися усіма моїми предметами, які я набрав за усю гульню. Не перпомпаваны. Я літаральна йду з той же самой хуткасцю, як і гульня. Калі добра гуляць у персону, я не вельмі добры гулец у яе, калі што, то можна выкарыстоўваць, ведаць, якія персоны мацней за якія, таму што яны персоны паміж часткамі прыкладна аднолькавыя. То бок вы можете ваши веды распаўсюджваць з адной часткі на другую і выкарыстоўваць правільныя персоны ў правільных камбінацыях. Гэта можа быць карысным. Плюс яшчэ можна намацавацца так, што не абавязкова грындом, а просто ведаючы, што аб'ядноўваць з чым, і там яшчэ дадатковыя карткі накладваць, то можна атрымаць сабе эфекты, якіх ну просто так не атрымаеш па-іншаму гульне. Нейкія адбітыя камбінацыі. Вось, але ну гэта відавочна калі ведаеш. Я не з тых, хто ведае. Так, у нас есть крыт. Я зараз передаю атаку галоўнаму герою і падымаю кагосьці. Хоць кагосьці, насамрэч. Так. Джунпэй у першую чаргу. I still got some fight in me. I'll go with. І яго таксама. Ну, одразу почалося. Крити на трох персонажів одразу. Ай, холера. Ну, добре, що блокую маланку хоч. Sonata-senpai's back in the Так, він може лячить і може полячити повністю себе або головного героя. Давайте для безпечності головного героя будемо лячити. Не хапало мне, как мне бойка зараз кончилась, тому що його забили звичайними атаками. Ось, я вельми удало це зробив. Hold on for now. You'll get out of this. Ну серйозно. Won't be beaten. Тільки не зараз. Ні. I can do this. This is my duty. I'll get it next time. Да коли ласка, мені одного з їх забити, уже стане простіше. Не уголовного героя, не-не-не. Operation Unsustainable. Полют штык. Накидывают мне все. Да что ж такое? For now. Головного героя вообще никак не поднять. О, есть. Крыт. Кайфы. Передаю атаку. Аес. Аес полечит головного героя на максимум. You'll get out of this. У першую чергу головного героя. Пофиг на то, что у остальных здоровья нема. What is up? Ёсть. Далей можна сабе можа вяртаць здароўе. Давай сабе. А вось і галоўны герой выйшаў са статуса. Лячэнне. Мне падаецца, у іх гэтае імгненнае забойства, яны абмежаваныя па колькасці выкарыстання, то бок яны не будуць гэтага выкарыстоўваць больш аніяк. Я спадзяюся, што гэта так. Ой, я звычайна так выкарыстаў. Damage inflicted. What's the plan? Let's do this. Persona. Ёсць, -1. Добра. Let's see. Паўтараем тое ж самае, зараз будзе трошкі прасцей, яны хоць абодва не ходзяць. Summoning. Athena, engage. Я згодны, Леонард. Нейкая жесть.
робиться. Thank you very That much. was close. Што гэта ўвогуле? А, ну добра. Падалося, што такое не было дагэтуль. Наклаў страх, які будзе не даваць магчымасці яшчэ і хадзіць усім. What is optimal? О, у прынцыпе, давайте ты ўргі фікачыць у любы момант зараз. Складаны вырок. Але зноў жа, гэта амаль, мне падаецца, гэта перадапошні. З міні-босаў. Your funeral has in time. Just stay strong. Переключаемся. Што у нас там за святло? Не. Ну. Ну, такое сабе. Переключаемся. У нас ёсць вішну. І вы за яго. Ёсць нешта за... Вось, падайдзем. Мне падаецца, ведь рыма, а не пробіваецца. Угу. Атрымалася. No shadows detected. Уф. Ёсць. Добра. Oh, you sure? І у Цезара новая магчымасць. Рука Бога. Добра. Моцная фізічная атака на одну цепь. Leader. Апошні застаўся. Дайте ко мне момент. Зараз паведамленне пра бо перашкаджаюць. Ёсць. Ці планую я змяніць? Я думаю. Это неблагая пачка, але ў яе ёсць вельмі высокія слабасці. Я як мінімум жадаю ўзяць юкары на гэты заход. Зараз яшчэ трэба глядзець узроўні. Таму што у мяне ёсць пара персонажаў, якія даволі нізкія па ўзроўнях. І мне бы замяніць на больш высокія тупа для апошніх боек. О, зараз тэлепорт калі знайду, то гэтым займуся, палічу, што ў мяне там па планах. There's a chest. Ну і куфр. Блін, няўжо мне... Тэлепорта не будзе? Тэлепорта не будзе, у мяне няма магчымасці замяніць каманду. Каманда як ёсць. Так. Ну, у нас амаль скончылася мана, тады давайте ўжо прадметы есці. У нас шмат. Пратрымаў. Гэта можна павыкарыстоўваць. Десятак для галоўнага героя. Далей яшчэ. А, у прынцыпе, вось гэта можна поўнасцю до конца. Так. Больш агрэсіўна будем выкарыстоўваць з-за таго, што набліжаемся до конца гульні. Ну, у прынцыпе, гэтага павінна хапіць на бойку. Так, дайте ко мне момент. Сатану я магу зрабіць толькі калі мяне дадуць магчымасць прыйсці да самага ўвахода, на жаль. То бок, ну, мне літаральна трэба вяртацца, а тэлепортам мне не даюць ужо трэцюю бойку. По лесвице подняться, ну так. Я не упомню, як по-польску буде сатана. Пачакай, Вельзевула, у мяне яго атрымаў. Я просто атрымаў, Бельзебаб. Дайце-ка пагляджу-ка. Мне падаецца, яна ў мяне просто ёсць, таму што я яе забраў. Не, забыўся ўжо нават, як глядзець. Вось, Бельзебаб, Бельзебул. Вось, ён у мяне ёсць, я яго просто падняў. Ну, ён з ворагаў на паверхах падаў. Так, ну а ты што ўмееш? Зноў і са забойствы будуць. Можна калёнска без гэтага?
Канфуз, гэта дрэнна, непрыемна, і калёска не трэба. 18 тысяч йен просто уляцела зараз. What is optimal? Wait, Ці магу я статусы здымаць? Не, не магу. this is my duty. Добра, пакуль што ўсё, што мы б'ем, ён... Ага, прадмет выкарыстаны. Guess what the doctor ordered. Thank you for your support. Ну, в прынцыпе, не блага выкарыстоўваць хоць прадметы на сваіх, а не на ворага. Persona. Пакуль не той, каб зусім дрэнны вораг, я скажу так. Мне пашанцавала, што ў мяне ёсць адзін персонаж, які можа здымаць статусы вялікі. Оп, крыт. Можа я зараз... Ну, ўсё. На трындзе ўсё. Так, Summoning. давай-ка ты будзеш лячыць. І ў першую чаргу сябе. А, іншыя? Окей, добра. Я думаю, лічу, што гэта, ну, яны як бы і ёсць, просто што, можа, вы не парадзялілі. Give him hell. Так, Джунпэй. У прынцыпе, так, мы можам паспрабаваць яго вось гэта так. Резісты. Не пашанцавала. Добра, будем меншым біць далей. What is optimal? Persona. Трэба падняць толькі нашага Акіхіка. What to do? А, дзе там наш пад'ём? I'm good to go now. Ну, і чым ты сабраўся? Ау! Ну, я толькі падняў. Ты што робіш? It is time. Так, поўнасцю лечым галоўнага героя. Мне падаецца, гэта будзе яшчэ больш душна, чым папярэдні. Трэба было іншую каманду збіраць для гэтага. Так, ну што, падымаем пакрыху. По цябе? It's gonna win this. Мы ж не ведаем. Так, мы не ведаем, ці ён з... А, маланка не падыходзіць, добра. Лічна атака одного ворага. Адлюстроўвай назад. Ау! Electricity is useless here. Зусім Never чмурэло. mind. Ну і слабасцяў у яго няма. Ну добра, добра. I can do this. Робім тое, што можам. Persona. That'll help. Блін, ми зараз ось лідерання його знову подимемо. І він наступною своєю атакою знову його заб'є, так? Так. Ну, як я і сказав, в принципі. Я ще не трапив. Summoning. This is my duty. Thanks, dude. Ну что робить? Что будем робить? Что будем робить? Я могу альбо полечиться, альбо нанести моцную теургию. Давайте, может, полечимся все ж таки. Не падабаецца мне гэта, калі ты ўсе свае хады траціш толькі на той, каб лячыцца. Orders unclear. Яшчэ канфуз. Ну, цудоўненька. Now's my chance. І грошы ўляцелі. Here, G. I think I can use it. Блін, теургія гэта добра зарахаў, толькі лепей, калі ўсе жывыя на гэты момант. This is my resolve. Persona.
Давай, ворог. Калі ласка, не забивай нікого. I can do this. Wait for someone. У прынцыпе, вораг-то не складаны. Калі так паглядзець, яшчэ трошкі уляцелі. I guess it's taken heavy damage. І яшчэ грошыкі ўляцелі. Да што ж такое? Пакіньце мои грошыкі на месцы. Можа за яе... Ну нават калі яна ўпадзе, давайте даўргію выкарыстаем. Больш карысці будзе. Я ўпэўнены цмок, што як мінімум першай часткі персоны прыкладна так і рабіліся. Я гаварыў, што ў другой часткі персоны гісторыя скончваецца тым, што вы бароніце сусвет ад нападзення гэтага самага Гітлера. І па тыпу ў 2000 нейкім там годзе, ну, такое, ну, альбо 90-м. Там усё пайшло не туды. Калі яго перамеш... Не, грошы не вяртаюцца, гэта ўсё у адзін бок. Let's see. It is time. Так што грошы ў нас уляцелі і ўсё. Галоўна, каб галоўнае героя не забілі зараз. Я за гэта бянтэжуся, бо я зараз не туды выкарыстаў лячэнне. О! Добра. У другой частцы я зараз гэта, ну, гэта, вы бачыце, гэта быў спойлер, але я ўпэўнены, ніхто з вас гуляць не будзе ў другую частку. О, блін, што за халера, ён забіў. Say something, please. Кабзда. Карацей, другая частка распавядае пра ідэю. Давайте яшчэ раз, я не буду і калі яшчэ раз зараз памрэм, то можа падзніжу складанасць, бо занадта. Там по типу такого, Гітлер реплоїда верхом на тиранозаври. Карацей, што пайшло не так? Там ёсць свая гісторыя, і яна пачыналася прыкладна як, ну, трэцяя персона, ну, глобальна. Ёсць нейкая праблема, і, по мне падаецца, там серыю забойстваў яны расследавалі пад падлеткі, альбо нешта такое. І потым нейкія дзівосныя рэчы ў горадзе пачалі здарацца. Вельмі дзівосныя рэчы. Справа ў чым, карацей, галоўны пасыл гульні, што існуе сусвет як бы персон, так? І ёсць як эйдасы, карацей, ідэі, якія існуюць. І гэтыя эйдасы могуць уплываць на наш сусвет рэальны. Справа ў тым, што хтосьці разбурыў бар'ер, альбо нехта разбураю падчас сюжэта гульні бар'ер паміж двумя сусветамі, сусветам матэрыяльным і сусветам эйдасаў. Вось. І ўсё ідзе не туды, зусім не туды. У прынцыпе, так, атрымліваецца, што людзі, калі пачынаюць верыць у штосьці, яно пачынае матэрыялізавацца. А калі яно пачынае матэрыялізавацца, то яны яшчэ больш у гэта вераць. І такім чынам нехта проста пусціў слух, што Гітлер восстаў з мёртвых, і хтосьці ў гэта паверыў. І пачалося. Па тыпу, у канцы гульні свет настолькі наябнуўся, што гэта літаральна апакаліпсіс унутры адбыўся, і адбыўся перазапуск сусвета. У трэцяй часткі на гэта ёсць невялічкая спасылка. Галоўны злодзеі спрабавалі перазапусціць сусвет. Ну, вось там, памятаеце, гэта наш, як ён, прадрукаваты, карацей, наш прадседатель нашага савету. Вось, ён спрабаваў перазапусціць сусвет, ён літаральна спрабаваў зрабіць тое ж самае, што ў другой частцы. Это спасылочка туды. Ядерны выбух не памятаю. Это можа быць у першых двух частках. Я іх не гуляў, я просто ведаю сюжэт прыкладна. Вось. І так, ядерны выбух, ну, магчыма, Shin Megami Tensei было. І таксама для кантэксту, Shin Megami Tensei гэта тата персоны. Персона гэта літаральна адгалінванне ад серыі гульняў Shin Megami Tensei. Там гісторыя першыя персоны былі кібердземаны, прызваныя падлеткамі ў школе. Гэта былі першыя персоны. Так, альбо полечиться. Давайте полечимся. Альбо статус занять, альбо выратовать. Давайте поднимем еще первую шагу. Это все Платон. Так, там
тут по філасофіі, калі ведаць, мне падаецца, калі разбірацца і лавіць гэтыя спасылкі на філасофію, то тут такого просто шмат. А, это не працуе. Ау. Я забыўся, што гэта не працуе. I won't be beaten. Шыны гумавы Tencent. Ну, вельмі танныя шыны. Якія знайшлі. Ну, якія ёсць, бачите. Я говорю, что давайте, может, назву гульні у чат напишу. Shin Megami Tensei. Прикладно так. Я могу помиляться, може, трошки, але ну, прикладно ось воно. Ще треба пам'ятати про Катерину, яка ніби і особна, але так само побач Катерину. Я зараз нечто пропускаю. Thank you very much. Так, хотів би я побачити Лараведа по сусвету Shin Megami Tensei страшний чоловік. Я згодний. Это треба такое вельмі асабістае, вельмі сваё, непаўтаральнае. Это нейкая гульня. Shin Megami Tensei так. Гэта серыя гулін. Спачатку была Shin Megami Tensei і серыя гулін Shin Megami Tensei. І толькі потым з'явілася Shin Megami Tensei Persona. І вось гэта была першая персона. Persona, скажем так, больш лайтовая версія Shin Megami Tensei. Калі вам падавалася, што гэта ўсё тут занадта. А, пра Кацярыну. I appreciate А, Кэсарін. Усё, узгадаў. Так. it was time. Ну так, яна ніяк не звязана з сусветом, мне падаецца. Там нічога такого не было. Не, там ёсць трошачкі пракідваюцца такія моманты, але не значна. Альбо ўсё ж таки не... я неправильно тебе зразумеў, Каця. Ты спасылку скінула? Бо спасылкі ў чаце яны замалёўваюцца, на жаль. Ось, там можна гэта ўключыць, але тады ўсе боты будуць гэтым карыстацца вельмі агрэсіўна. Так. Да что ты будешь рабіць? Я забыўся, чым... А чым я увогуле мог яго прабіць? Ён жа нічым не можа нічога ім не зробіць. What is Атрымліваецца, у нас один персонаж, які літаральна ў гэтай бойцы можа адсутнічаць. Не, у папярэдні раз это мяне забіла. А зараз чаму не забіла? Я не разумею, як гэта працуе. Ну, павяртайся. Просто у Атлуса я чаму згадаў, я палічыў, што маецца на ўвазе Кэсарін. Гэта ёсць такая гульня у Атлуса, у тых же самых працоўшчыкаў. Вось. Там хутчэй... Ну, там складана пісаць эту гульню. Я лепей пагугліць. Так, ну, атрымліваецца толькі гэтым. Убиваем. Лечения нема ніякага. А што калі ён паходзіць і галоўнага героя заб'е? Давайте прадметы выкарыстуем. Ну, хоть трошки полечим галоўнага героя, і нормально будзе. Мне нешта адваліўся чатик у бэншце, калі я не могу зараз прачытаць, я чакаю, пакуль ён вяртаецца. I can do this. Athena, engage. Так, гульня Атлуса, гэта тая мелася спецыфічная, але з сэнсам, так бы мовіць. Так, мне вельмі спадабалася, ну, калі я праходзіў. І гэта была моя першая гульня, у якую я пагуляў ад Атлуса, і я забыўся на гэтых працоўшчыкаў яшчэ на 10 год. Thank you for your support. Потым я даведаўся пра персону.
закатика чату. Я что робить? Зовсім дивно. О, все верталося. Давайте я напишу Кэтрин у чатик. Кэтрин. Мне подается так написано. Чому я не користуюся бафами союзників і бафами ворогів? Атака, улучшання. Так, ну, справа у тим, що збольшого у мене є, наприклад, підвищення атаки персонажів, так? У мене персонажі зараз без конца помирають. Ну, по типу сенсу в этом зараз немає великого. Плюс зняття дебафов, мені подається тільки у головного героя есть, а єдине, чим він кожен ход робить, це або лечить себе, або піднімає персонажа. Я не користуюся тупо тому, що у мене на це нема часу. Ось і все. Вот така логіка. Оборони, на жаль, вам подається мені оборони, скіли оборони, я шмат які... Не зашибись. Я шмат з яких персонажів прибрав з разликом, що головний герой це буде робити. А я головний герой, як ви бачите, кого він буде боронити, коли він у конфузі. Радіо Відариса виглядає літерально як персона. Візуальний стиль утримується. Давайте я подзнижу складаність. Не, я і так у нас на нормі повинен пройти. У нас неудалая команда, я скажу, еще для этого. Не вельми. Давайте поглядим, може я нечто бафами могу реально зробити, може это має сенс. Не, это на наступну магічну атаку, это не то мне допомогло. Так, Темра... Тут нічого такого. Але яна не персона зовсім. Ну, по типу, а ніяк, вогуля. Так. Резистант. Оборону ворогов понижаю. Это не только великая... Мне бы задымать эффекты. Отбиваю одну физичную. У меня нема реально бафов, мне подается, дало. Мне бы нечто, что здымало з його было бафа. Такого нема. Угу. Ну тут по-розному, вельми різні комбінації для персони. Я у Вогулі в основному гуляю просто пошук слабостей і фізичні крити. Тобто такий у мене звичайний підход. Але тут воно не вельми працює, я не вельми удало ворог для этого, коли він може і мене не забити тебе. Так. Я думаю. Давайте переключимся на Локи. Ну и будем бить просто атакой. Я на байне замаскировали под персону. Гэта увогуле пазл. Ну, по геймплею гэта пазл з вежамі. По типу вежы перасоўваць туды-сюды, кавалкі, каб падымацца вышэй і вышэй. Сюжэтна гэта пра адносіны паміж мужчынамі і жанчынамі. В основном пра адносіны паміж мужчын з жанчынамі. Таму што галоўны герой хлопец, і ў горадзе завёўся нейкі серыйны маньяк, які забівае хлопцаў, якіх былі там неяк по типу забівае не адзінокіх хлопцаў, а які пасварыліся са сваімі дзяўчынамі, нешта такое. І на працягу гульні ён, по типу, ты можаш, у тебе любоўны трохкутнік, альбо ў новай версіі нават чатырохкутнік, у якім галоўны герой і 3 кесарин з рознымі імёнамі. Ось. І ён заблытываецца канчаткова сярод гэтых адносін. Ось прыкладна так. Это Tower Defense? Не, там ты просто на вежи лазишь. Это складно объяснить. Я такого геймплея амаль нигде не бачу. На неким пазле только бачу. Складно описать. Геймплей там не про геймплей. Вот и все. Конечно, у меня без конца отваливается твичевский, стримерский эти дашборд. Менеджер стрима. Самое неприемное яшчэ ў маёй сітуацыі гэта усе персонажы атрымліваюць сабе статусы. Я ні халеры з гэтым зрабіць не магу. Я магу только стаяць і за адзінае, калі я магу хадзіць, гэта за Аі, если я магу палячыць свайго саюзніка. Вось гэта не бот. Конфуз кляты. Ось, статус зняўся пад сябе.
Вось гэта я падвышу. Але сэнс ад гэтага, калі ўсе астатнія персанажы, ну, What's the plan? так, это не працуе, вось ты працуеш адзін. Угу. Это ён з бафамі не змог трапіць. Persona! В прынцыпе, ці ёсць у мяне нешта. У мяне бясконца адвальваецца чат. Я не ведаю, што пачалося. У мяне інтэрнэта няма на ноутбуке, з якога я чат гляджу. Чаму інтэрнэт? Яго бывае, але я не ведаю. О, усё, мне падаецца, зараз усё вярталася на месца. Так, дайце-ка прачытаю, бо я знік. Так, 3 Кацярыны з рознымі імёнамі. Так, там Кесарін, Кесарін і Кесарін. Там просто трошки адрозніваюцца іх імёны па тыпу одну літару, нешта такое. Але гучаць аднолькава. Угу, так. Можна яе балаў закінуць? А дайце, я не ўпэўнены, што яна ў мяне ёсць на кампе. Яна даволі шмат каштуе. Хіба з гукам няма, гэта чакана, таму што комп, з якога я гуляю, які я гавару, з ім усё ў парадку. А ось з якога я чатку чытаю, усё адваріваецца. Так, лечымся. Мне бы баф на абарону, таму што ці ёсць у мяне... Так, мне падаецца, я прыдурак, які прыбраў сабе ўсе бафы на абарону, таму што такі, ну я ж і так добра ўсё забіваю. Я фармлю бясконца. У прынцыпе, гэты хлопец не можа нічога рабіць. Яму няма чаго, няхай бафае нас, хоць штосьці будзе. Thank you for your support. What's next? Так вось. Кэсарін, так, яно пра тое, як галоўны герой чыцерыць, альбо не чыцерыць, у залежнасці ад вашых выбараў сваёй дзяўчыне. І там сітуацыя атрымліваецца такая, што ён не вельмі ініцыятыўны хлопец, і атрымліваецца, што яго сітуацыя цягне туды, куды ён зусім не чакае, і ну там яшчэ і пачынаецца свая жэсць, карацей. І вось на фоне гэтага ў горадзе адбываюцца забойствы хлопцаў, якія прыкладна трапляюць у тую ж самую сітуацыю, што і ён. Нешта даволі такое незвычайнае. Але гэта больш як візуальная навела, чым такое, ну, гульня. Лічуць, колькі персон доўжыцца, но за пятніцу нават туторыял не пройдзем. Там... Не, там ёсць туторыял, но я не памятаю. Я дакладна не памятаю, колькі на што уходзіць на той гульні. Я памятаю толькі сюжэт у асноўным. Геймплей, я памятаю, што ён такі вельмі мімаходам ідзе. This is my resolve. Athena! Я нешта альбо затрындзеўся, альбо што. Я зараз не разумею, мы неяк яго крыху перамагаем, мне падаецца, не? Што здарылася? Нешта змянілася? Я ў тактыцы сваёй нешта змяніў. Давайте-ка паглядзім. Так, это пробіванне электрычнасці. Давайте абарону ворага знізім. Карысная штука. Що забіваць будем? Кайфовая вельмі магчымасць здымаць усе бафы з ворага. Вось гэтага, на жаль, рабіць не магу. Ну давай, няхай працягвай бафаць усіх. Ты ўсё роўно не можаш ім нічым прабіць. Ice doesn't seem to Так же? have any effect. По-моему, не можа. Там яна назад убівае. Summoning. Наконт таго, што адбываецца. Ну, так як ну, насамрэч, тут сістэма бойкі ў асноўным, Did I scan on давайте this? праскануем яго. Яна ідзе навокал розных элементаў. Ну, то бок у мяне ёсць там 3 элементы фізічных і яшчэ дадатковыя, ну, як дадатковыя, галоўныя, якія ў асноўным выкарыстоўваю, гэта там лёд, агонь і розныя іншыя. У ворагаў ёсць адпаведныя рэзісты альбо слабасці на гэтыя магчымасці.
У асноўным мне трэба біць там, дзе іх слабасці няма. Вось зараз можна паглядзець спісак злева зверху. 3 фізічныя, ідуць далей 5 іншых элементаў: святло, цемра, агонь, лёд, электрычнасць і вецер. Вось праз гэтыя я гляджу на гэтыя элементы, я ведаю, што мне патрэбна біць кудысьці вось колючае пашкоджанне: агонь, вецер альбо святло. Бо інакш ён будзе альбо адбіваць назад, альбо рэзісты мае, альбо, лечыцца ўвогуле, што зусім непрыемна. Так, это я оборону подснизила. Мы ж можем там яшчэ рэзіст да маланак зняць. Давайте яму знівем. Тады у нас яшчэ один персонаж можа хадзіць. Так, і далей на гэта накручваюцца дадатковыя механікі па тыпу у кожнага персонажа ёсць толькі свае абмежаваныя магчымасці, свае элементы, якімі ён можа біць, і зноў жа мэта падабраць так, каб гэта было прасцей прабіць ворага. Так. Я не памятаю. Масів гэта нават яшчэ больш такім чынам будзе. Плюс ёсць і тое, што вельмі важны момант у гульні, вакол кого шмат гуляецца, гэта калі ты прабіваеш крытом альбо знаходзіш слабасць ворага, то ён можа ўпасць. Калі ўсе ворагі ўпалі, можна наносіць агульную атаку, і гэта дадатковае пашкоджанне. Вось, гэты вораг, на жаль, падаць не жадае ніяк, але мы яго і так скончым зараз. Кайфы. Ну вось. Усяго там 3-4 спробы спатрэбілася. Абайшлося без ваншотаў. Дайце мне мой тэлепорт назад, калі ласка. Так, моц. Збегатель, да. Так, это патрэбна будзе? Лячэнне таксама патрэбна. Блин, вось альбо пакінуць можа стакавацца, альбо моц яго электрычных магчымасцяў падвысіць. Мне ўсё гэта патрэбна. Давайте, можа, масавая электрычнасць ад яе падбавімся только. Таму што там моцна. Угу. Падаецца, гэта зараз будзе вяршыня. I am thou. Thou art I. The bond thou hast nurtured hath finally matured. The innermost power of the Judgment Arcana hath been set free. Мы, атрымліваецца, за одну ноч, ну, тэхнічна за одну ноч прабілі поўнасцю увесь гэты рэгіён да самай вяршыні. Плюс яшчэ, мне падаецца, кавалак папярэдняга рэгіёна, якой мы не скончылі тады. Ёсць тэлепорт. Апошнія крышталікі свае выкарыстаем на гэты куфар. Я спадзяюся, тут нешта добрае. Дзякуй вялікі, проста ўпрыгожванне. Ну, давайте хоць паглядзім. Это каштавала мне маіх апошніх крышталікаў. Где там? Ну, у прынцыпе, няблага. Будзем дзверы камусьці адчыняць. Будзем даглядаць гэтую вежу у такім касцюме. Што ў мяне ўвогуле па касцюмах? Што ў мяне там адбываецца? Я ўсю гульню не карыстаўся імі, нават не глядзеў. Касцюм фантома, гэта 5-я персона будзе, так? А, касцюм 5-й персоны. Так, для тых, хто не бачыў. На жаль, я неяк не магу... Не, яна амаль 5-й персона, але трошки адрозніваецца. Колер недастаткова чорны, он павінен быць яшчэ цямней.
Так, что у нас яшчэ? Уніформа Шуджин, мне падаецца, гэта... Так, это уніформа з 5-й персоны. Зразумеў. Что у нас? Ясагамі, я так разумею, гэта будзе 4-я персона, але я не ведаю, як яны выглядаюць у 4-й персоне, на жаль. Незнаёма. Ну, карацей, мне падаецца, спасылачкі ў асноўным, бо такія мясцовыя у касцюмах. Ось это костюм. А? Это что? Якуган. А, ну вось было темный. А, это и то, что падчас гульні мы ў розныя моманты носили, и тут нічога пакуль я не бачу такого. Это что? А, команды бегунов. Нічога асабістага, я так скажу. Просто некалькі спасылачак на іншыя гульні. Нічога такого зусім. Костюм каточка, на жаль, не бачу. О, тут есть коридор монат. Ну, я пакуль у яе не пайду, я дакладна спушуся на першы паверх. Зробім сабе персон. І будзем рабіць, можа, нейкую замену, бо трэба падрыхтавацца. I'm looking for... Ну, хоть пару кавалачкаў фрагментаў і так далее назад. Very well then. Там яшчэ нешта. Блин, ладно, уже зашли. Welcome to the Velvet Room. Записываем усіх Register- will you персон. register into the Региструем. compendium? I've completed registration. Are you in search of new What kind of persona? Ну вось, у меня самая высокая, якая ёсць, гэта сатана я This зараз. would be a wise choice. Але гэта вау. Але ж я выкарыстаю Локі, я не жадаю Локі выкарыстоўваць на гэта. Арахабакі, это This хто one is такі? somewhat beneath you. This persona, yes? Таксама Локі выкарыстоўваецца. А што я магу паб'ядноўваць такога, каб Will you choose? можа нейкім чынам іншым выйдзем? Габрыэль. Давайте вось у This вішну would be a выйдзем. wise choice. А, уже ёсць. Добра. Скаді. Ну, давайте вось так, нейкую ананту зробім. А, ананта у нас уже была, мне падаецца. Так, This please choose what выходзім skills to у inherit. ананту. It seems Просто no нешта. new powers have been bestowed Альбо upon you. бафы. Не, баф там такі себе. It seems no new power. A new power emerges. Ёсць. У нас уже была такая. Зараз можа неякім яшчэ варыянтам выйдзем пакрыху і дабярэмся да сатаны праз іншыя персоны, бо я не жадаю. Няхай змяняюцца. Ананта... І вось сатана, можна Бельзебуба гэтага. А, вось яшчэ прасцей. This would be a wise choice. Цудоўна. Please choose what skills to inherit. Шанс канфуза ўсіх ворагаў. Вось гэта пакінем моцна. Вось гэта пакінем. Абарону для ўсіх, лячэнне It пакінем. appears it will receive an immense. So it begins. Ну вы паглядзіце, зараз будзе. Яшчэ 10 узроўняў наверх накінецца, ён будзе 92 ўзроўню. Ну, прыгажун. І пайшлі 10 узроўняў уверх. Вось у яго бафаў. Вось ён будзе ў нас займацца дэбафамі рознымі. Так, вось гэта можна пазбаўляцца. Я яму спецыяльна пакіну месца для астатніх скілоў. Так. Падніжае атаку ворага, абарону і увогуле амаль усе статы. Так, і наступная магічная атака нанясе падвойную колькасць пашкоджанняў. Плюс у яго два неблагіх скіла, лёд і ацебра.
Ну, кайфы, усё, добра. Нейкія скілы жадаюць змяніцца. Гэта будзе вось лёт у яго і які я толькі дадаў. Я не жадаю, каб яны змяняліся. Яны мне спатрэбяцца. Нармальныя яны. Парадку. Мы яшчэ тут можам паб'ядноўваць. Локі яшчэ аднаго зрабіць, але сэнс. This Што one is будзе? somewhat beneath you. Вішну і... Не, атрымліваецца нічога вышэй, я так-то ў прынцыпе не зраблю. Давайте Regis, is рэгіструем. overriding acceptable? Рэгістраваць няма чаго. Ah, what kind of persona do Hmm. you desire? Please take a look. Сатанаэль ёсць яшчэ, які з DLC. Давайте This возьмем. persona, yes? Гэта з 5-й персоны. Так, Сатанаэля 89 ўзровень можна прызваць. Давайте ўжо па максимуму, ну у нас ужо. Is this acceptable? Very well. It's Ён yours. з DLC-шкі ідзе ў мяне. Very well. We look Раз уж такая жесть пайшла. Зараз поўнасцю Сатанаэля яшчэ пакажу. Гэта, ну, трошачкі... Ой. Выбачце. Ён тут не ўмяшчаецца нават у экране. Ён павінен быць памерам з гэты самых марачос. Здаравенны. Дзякуй вялікі. Каб я быў здаровы, як ось гэты Сатанаэль. good day. Very well. А чаму яе... Ну, нейкі запад. Here are my requests. I can sense a presence. Цемра бездані. Добра. I shall be waiting then. Жадаем, каб мы I перамаглі will яе. await a report. Дзе б яна не была. Very well then. Гэта было вельмі проста. Так, змяняем каманду. Наша каманда ратавання сусвета. Рыхтуем. Блін, Юкара нізкага ўзроўня, каб яна высокага была. Джунпэй няблага спраўляюцца, я скажу так. Акіхіка, на жаль... Акіхіка ўжо і нагнаў нават. Юкара нам патрэбна для лячэння. У яе вельмі шмат магчымасцяў для гэтага, яна будзе... Яе цяжка будзе замяніць. У Айгі зараз дадаліся магчымасці фізічныя, якія проста выносяць большасць ворагаў. Але тады, калі мы так застанемся, ну Джунпэй трэба замяніць тады на нешта. І я думаю... Карамару занадта нізка. Блін, тут мана яшчэ паскончылася у ўсіх. Давайте Міцуру, і калі што будзе бойка, мы ёй маны проста скормім. Нешта так. Захаваюся. 89-я гадзіна. І гэта павінен быць, зараз мы павінны пабачыць вяршыню. Я толькі не ўпэўнены, што будзе бойка. Я зараз перастрахоўваюся, але магчыма зараз будем змагацца з чымсьці. Можа і не. Just now. Дзверы манат. Ось што я забыў. Давайте дзверы гэтыя пройдзем. Перад тым, як на вяршыню ісці. А для гэтага мне спатрэбіцца паесці чагосьці. Давай, Міцуру. Ты, калі ласка, возьми вось гэта. Табе, ў прынцыпе, часова хопіць. Ну так, романсіць Елізабет было бы цікава, але у пятай частцы я не памятаю. Не, по-моему, нельга. Сама нельга. А чаму ніякіх ворагаў? Тут жа павінна быць моцная. Танк. Вітаю. Як у вас тут справа? Поехали. Let's do this. Armed and ready. I'll hit them where it hurts. How about a trick? Я так думаю, яго будуць... Ён лёгка будзе... не.
Я разлічив, що його оборон тільки від фізичних буде. Kirijo-senpai, that was a beautiful dodge. Now's the time. А там Гітлер на тиранозаврі. I can do this. Сподіваюся, ні. Так, у нас додався, давайте наших нової персони спробувати. Почнем з Сатаніеля. Ви поглядите. I'm ready. Ну, кайфуш. Artemisia. Try harder. Я тут читаю описание Тауматурга, и это ж некая персона. Усё персона, вы просто не ведали. Когда вы познакомитесь с персоной, для вас усё персона. This is my duty. Let's see. Танки увогуле, я скажу, яны нейкія, ну, душныя. Persona. Я зараз буду просто аб'юзіць гэтага Сатаніэля, таму што ён яму адзіны, хто можа яму хоць нейкія нармальныя пашкоджанні наносіць. Астатнія так. Не халера сабе ён ходзіць, можа ты спынішся? Ён зарадзіў 4 сабе снарада. Я не ведаю, што гэта азначае, бо я быў злопам. Thank you. Давайте-ка яшчэ паглядзім на гэтага нашага, просто на сатану. Там ёсць сатаніэлі, гэта просто сатана. Усё ж лагічна, правильно? О, блин! Яны прыкладна такого памеру. What's the plan here? Кайфы. Добра. Собственно, магічна така, тут на сябе можна накласці. Давайте оборону его внизу. Ау! Танк! Ви бачили? Ви бачили? Що так робить? Одна атака. Повністю все здоров'я. Мінус. Preparing to analyze. I'm ready. Здаємо оборону. Where are you aiming? No! Can anyone help? Сатана Станієлєвич. What is optimal? Athena! Головне, вось гэтая фізична атака ми нормально пробиваем. I'm still setting up. Проаналізувати ми не можем, на жаль. Time. Что у нас есть? Нечто, что будет оборонить нас от физичных атак. На жаль, это самое моцное не, але есть у нас Абаддон. Які може отрутить. Давайте попробуем это. Може Абаддон оборонить моего головного героя от этих атак. Artemisia! Не-не-не-не. Try Не- harder. Одно неблаго, головный герой просто лечится от его большей атак. You dodged it! That's our leader! Summoning! Так. Ты не можешь ничего зробить за этим, ты не можешь поднять юкары. Ну, давайте протягиваем с этой атакой. What to do?
І з гэтым я, ў прынцыпе, магу... А давайте лепей прадметамі яе паднімем, бо мы тады... Інакш мы паднімемся з... тым самым, з атакамі на галоўным герою. Лепей я просто I'll падыму. get him this time. I'm ready. Няхай просто барона зніжаем. Што ты робіш? Не говори, што ты яе зараз забіш зноў. А, ён просто статы знізіў. Што? Я не зусім разумею яго механіку. Ён зараз зарадзіў зноў 4 снарады. Так. Это у нас на лячэнне ўсё. Вось што лячыць умее. Thank you very much. What is optimal? Athena! Я не ўпэўнены, што я сёння прайду, нават калі яе можна зараз прайсці, я думаю, што для канцоўкі мне спатрэбіцца яшчэ як мінімум гадзіна, і я бы пакінуў гэта на наступны стрым. Вось, нават калі гэта магчыма па таку за гадзіну зараз прайсці, бо я ўжо амаль 3 гадзіны стрымлю, і ну, трэба бы ўжо падскончваць пакрыху. Але паглядзець вяршыні Тартара я жадаю зараз. Это дакладна я пагляджу на яго. Захаваюсь толькі яшчэ раз пасля гэтага калідору. Можна не трэба ў сэнсе. Можна не трэба яшчэ стрыма? Ау. It can't be! Kirito-senpai! I was Ау. careless. I get this down! Ну, глядзіце. Карацей, мне падаецца, абаддонам можна... Оу, крыт. Her leader's been knocked down! Ау. Her leader's in danger! Спыніся. Rejoin Якога the хера? front Вы бачылі? line. I can do this! А, можа, ў гэтым яго механіка, ён зараджае ўсё больш і больш снарадаў, потым выкарыстоўвае іх усе адразу. Можа, у гэтым яго механіка. Ну, добра, Леонард, добрага табе вечара. Да фінішу сёння не трэба, ну так без праблем. Так, гэта і быў план. Persona! Engage! World of Tanks 2, ну, амаль. Мне падабаецца. Так. Зноў будзем выкарыстоўваць прадметы, бо это нейкая херня. Так. А, не таго чалавека падняў, трэба было падымаць Юкары, якая яна ж можа сама падымаць свае магчымасці. What's the plan? Я просто не жадаю яшчэ пераключаць героя з гэтай персоны. Абаддон лечыцца дамаль усіх фізічных атак, і такім чынам ён можа перажыць, што б там гэты танк не падрыхтаваў. Так можа там не бронетэхніка ехала, можа гэта персоны. Now's the time! Isis! Thank you. Thank you for your support! Summoning! Athena! Engage! Так. Працягваю рабіць тое ж самае. Галоўны герой просто не пераключаецца з абаддонам. Shall I move to strike? І ў мяне шмат часу, каб просто калупаць гэты танк. Artemisia! Бо інакш ён у мяне прыб'е. Personality detected! Так, ён знізіў абарону. Вось, ён зарадзіў 4 снарады. Магчыма, вось гэта і той момант, калі ён пачне атакаваць назад. Лячэнне не патрэбна. Статусы здамаць не патрэбна. Я магу цябе прасканаваць? Be on your guard! Я ж так і не ведаю яго слабасцяў. А, ну так, тут нічога такого цікавага. Now's the time! Давайте паспрабуем. Атрута на яго хутчэй за ўсё не спрацуе, але мало ли што. It didn't work? Не працуе, так. Чаму не здзівлены? Persona! Было б неблага пабачыць атручаны танк. Your defense is low!
Увогуле. Я, конечно, не подумал. Это не повинно было его пробить. Но... Multiple team members are Понеслось. Ось он пробиваю. Знову стреляю. Ау! Не, ну что за холера? Say something, please. Який ж пачварний танк, а? Якія бойкі душныя пайшлі. Follow my enemy. Shall I move to strike? Так, наступная магічная атака нанясе больш чым у 2 разы магічных пашкоджанняў, а ў яго броня ад льда. Сэнс мне ў гэтым. Так, канфуз на яго хутчэй за ўсё не працуе, але паспрабаваць чаму бы не. Так, не працуем. You dodged the attack. Nice one. Можа, яшчэ мая памылка ў тым, што ў Юкары не той, каб добрая зброя. Магчыма, яна зараз тое, што яна носіць, гэта фігня, трэба змяняць. А што у тебя ёсць яшчэ? Атаку падвышае. Давай атаку падвысім. What to do? Ну што, паехалі. Будзем толькі спаміць. Спрабую іншую стратэгію. Я разлічваў на больш павольную і на, ну, такую надзейную. Як апынулася, ні халера не дапамагае. У яго мінус абарона і мінус трапнасць. Так, одного персонажа забілі. Ён зарадзіў ўжо 3 снарады. Теургія. Наступная... Ага, для ўсіх персонажаў наступная атака будет. Але не, трэба вяртаць персонажа спачатку. I owe you for that. Не только мало... Я зараз разумеў, што не только гэта мела сэнс. Я зараз, можа, толькі ход свой страціў. Бессэнсоўна. I'll go with. Давай. На жаль, не показывается. Тут нема анімацыі. Вось гэта Сатаніэль у канцы 5-й персоны ён даставаў здаравенную стрэльбу і з яе страляў гэтай куляй. Там куля, калі яшчэ прыглядзецца, то можна пабачыць, як з'яўляецца куля перад ім перад атакай. Ось, і ёй ён біў ўжо. It had no effect. Вітаю, Сержант Гайдер. Мы зараз змагаемся з вельмі душнымі боссамі, якія нас грызуць просто каб став. Ну давай, ответую. Unleash your power. Now. Зараз уся магія будзе мацней. Але цябе, на жаль, ты не магічна у нас зусім. А можа вось гэта спрацую. А, не, я ж не будзе, толькі падвышае атаку. What to do? Во, вось на гэта я разлічваў. Сатаніэль, давай. Кайфы. This will do the trick. How about this? Палова здароўя мінус. Але зараз ён пачне. І мінус герой галоўны. Ну што ты будзеш рабіць, а? Просто з адной атакі. Say something, please. Я добра захаваўся. Таму я думаю, што я магу проста вяртацца і сабраць іншую каманду супраць яго. Вітаю, ананім. Так, по часу. Амаль 3 гадзіны. І гэты танк душны. Можа яго на наступны раз пакінуць? Ось, таму што я думаю, я яшчэ яго даволі нармальна так яго колупаць. Давайте так, я яго пакіну на наступны раз. А на гэтым ужо буду скончваць. Я нагадваю, што сёння апошні стрым на гэтым тыдню.
я буду недаступны і з'яўлюся толькі у аўторак на наступным, альбо можа ў панядзелак. Наконт панядзелка я не ўпэўнены. Вас я перадам далей і жадаю, каб у вас быў добры тыдзень. Атрымліваецца, што пятнічнага стрыма у нас таксама не будзе, і галасаваць усё яшчэ магчыма, і гэта будзе галасаванне ўжо на наступны тыдзень. Вось. Хто у нас чым займаецца? Я бачу, што Лепус гуляе у First Descendant, я нават не помню, што гэта такого. Я пагляджу. Ён толькі пачынае. Добра, я не ведаю, што гэта. Зараз давайте да яго зазірнем. Столькі святкаваць збіраюся? Так я ж яшчэ не скончыў персону, чаго тут святкаваць. Ось. Не, я еду да сяброў сустрэцца, мы раз у год дзесьці збіраемся. Ось. Добра, адпраўляю рэйд. На жаль, яны перарабілі інтэрфейс, я зараз, калі адпраўляю рэйд, не магу чытаць чат, так што выбачайце, не магу нічога вам адказаць, тое, што вы адпраўляеце ў апошні момант. На жаль. Так што ляцім да Лепуса.